Ми в ефірі. Вітаю вас, Анатолій Іванович. Анатолій Іванович. Ну, що у нас за технічні проблеми знову? Алло. Я бачу, що ви у мене... Я бачу. Сябри, у нас Анатолій Іванович знову вибила. Ну, давайте я покуль починаю, а ви долучайтеся. Ну, давайте. Я вас тоді чекаю. Добре. Я зрозуміла. Добре, я вас чекаю. Добре. Я вас вітаю, сябри. У нас тут технічне питання. Ми готувалися до ефіру, тестували, але Анатолій Іванович уже, на мой погляд, третій раз вилітає і вельми у його складано в цьому сенсі з трансляції. Тому пробачте, коли ласка, що ми затрималися, і пробачте нам, коли ласка, що ми ось зараз знову-таки технічне гэта питання спробуємо вирішити, щоб усе у нас було добре. З свого боку я сьогодні все налаштувала, у нас працює сьогодні і донат, у нас працює сьогодні, ну, приватна у мене камера, усе добре, світ трошки відреагувала, тобто ми зараз йдемо. Я нагадую, у рамках моей працы штодзённай о 9 гадзіне вечара я выхожу у эфир, каб распавесці вам астатнія навіны. Сёння я буду праводзіць гэты стрым з Анатоліем Сайвонам. Зараз дачакаемся, калі ён далучыцца да нас. Я сцежу, пакуль ён будзе. Таму зараз мы прапануем яму далучыцца, і ён, я спадзяюся, да нас прыяднаецца ў хуткім часе, таму што ён, вы ведаеце, у нас вельмі свядомы чалавек. Белукар, вітанечка, пакуль з вами прывітаюсь. Вельмі мне зручна працаваць на двух экранах, насправді. Асабліва у Zoom, калі мне неабходнасці няма шатацца па рулеткі, я вас бачу. Васіль Сокач, вітанечка. Зараз спрабуем далучыцца з Анатоліем Івановичам, каб ён таксама быў з намі, таму што, ну, гэта наш беларускі патрыёт, і без яго эфіры, ну, трошки не такія, як з ім. Таму чакаю Анатолія Івановича. Зараз буду распавядаць, што адбывалася ў Беларусі. Вы ведаеце, што ў нас праходзіў такі парад. Ужо ёсць першыя фоты, яны ўжо ходзяць па сетках. Усе смяюцца. Давайте я себе, мабыць, прыбяру. Вось так выйду пакуль да вас. Каб было зручна, і чакаем Анатолія Івановича, каб ён далучыўся да канферэнцыі, каб мы яго бачылі. Таму што вельмі нам патрэбна яго сёння паспрашаць, што адбываецца. Тэхнічна складана, таму што працуем у Zoom. Бачыце, што скачу, мяне зараз дзве, але ў хуткім часе у гэтым ваконцы павінен з'явіцца пан Анатоль Іванович, таму я вельмі спадзяюся, што ў нас зараз з трансляцыі будзе ўсё добра. Я яго чакаю, то бок ён для мяне вельмі важлівы. Анатолій Іванович. Чакаю вас. У яго праблемы тэхнічныя сёння ўвесь дзень, у яго вылетае кампутер. І нешта не атрымваецца у яго далучыцца. Ну што у вас? Да? Зараз, Анатолій Іванович, скину на Viber. Добре. Ну, сябры, зараз у онлайн рэжыме будзеце глядзець, як усё гэта адбываецца, таму што у нас вылетае пастаянна трансляцыя у Zoom, і таму вельмі складана. Зараз хвілінку.
Анатолій Іванович, бачите? Так. Што ад мяне? Прывітанне, Белукар. Сябры, зараз тэхнічна мы вось гэтыя праблемы вырашым, тому што у нас тут вельмі весела, як заўсёды. Я ж напісаў, што не магу удзельнічаць. А мы не далучаем цябе, мы зараз спрабуем з Анатоліем Івановичам зараз разам выйсці ў эфір. Давайте я вам скину посылание просто на свой Zoom, на конференцию, вы зайдете. Я ствару новую конференцию, и мы с вами разом выйдем из моего. Планаваў, але сорвалося. Ну, бывае. Бачыш, мы трошки яшчэ не сабрались, таму умоўна ёсць час. І са мной нагадваю, зараз мае два сцягі яшчэ, сёння іх так трошки паставіла, дзе павінны быць. Анатолий Иванович, мабуть, скайп давайте уключим пакуль. Ну, мне здаецца, зараз праз скайп будзе зручна. Просто праз скайп гэта будзе хутчэй. Бо мы... Так, ну што, я пакуль тады пачынаю, мабыць, навіны распавядаць. Зараз, сябры, я ўключаю навіны, якія ў нас адбываліся за сёння. Так, я бачу. Прымаю. Давайте. Так, ну, так, нешта пайшло. Так, сябры, дзве паўхвілінкі, тому што мне здаецца, што зараз мы пабачым нарэшце Анатолія Івановича. Так, ну што? О! Ну все, Анатолій Іванович, все. Все добре. З вами, так. Треба без посиденек, потому що в мене злітає, нагружається вся та система. Я зрозуміла, добре. Совершенно. Так, я тады выключаю, я бачу чат. Нас ужо прывітаў Белукар, нас ужо прывітаў Васіль Сокач, таму дзве Хелен, да чаго дайшоў прагрэс, гэта пакуль вы адсутнічалі ў мяне. Мой суседні экран паказваў таксама мяне, таму сёння я ў дабл была. Сябры, шчыра вітаю Анатолія Івановича. У нас нема зараз часу... Зараз, так. Так, у нас нема часу зараз ужо рэдагаваць трансляцыю, таму давайте выходзіць як ёсць, а там ужо далей мы зробім прыгажосць, калі будзем, калі ўжо трансляцыю вы сабе на канале будзеце рабіць відэарад і, мабыць, нешта яшчэ дададзіце ад сябе. Так, ну што, зараз я таксама пачынаю запіс. Момант. Яшчэ раз добрый вечар, прывітання, Хелен. Вельмі прыемна у нас вечоркі по-беларуску. Вы ведзеце стрим прямы у меня у запісы. Трошки у нас происходят такія накладкі, вельмі шкода. Але ж можа з якийсь момант ізноў быць. Не настолькі у меня моцны камп'ютар, каб вытрымліваць все гэтыя праграмы, эти OBS і Zoom і ўсё на такое. 2 гады таму ён быў нават не кепскі, а зараз шкада. Добранька. І запрашаю таксама ваших слухачоў
Вельмі прыемна, колькі зараз няхай падходзяць. І вечоркі толькі па-беларуску, асвечаем только беларускія тэмы ў асноўным. Ну і так, што з нашымі суседзямі, можа, якія навіны і з Украінай, там, і з Прыбалтыкай, з Польскай. Ну, не ведаю, як наконт Расіі. Пакуль я пастараюся, можа, нават ігнараваць. Чым менш аб ёй гаварыць, Так. тым для мяне, для Нехай душы канёў не спакойней. быццё, згодна з вами, Анатолий Иванович. Згодна. Анатолий Иванович, сёння 9 мая по-беларуску, 9 траўня украінскую, і павінна, напэўна, і беларуская гучаць 9 траўня, але па ўсіх суполках я сёння сцежыла 9 ўсё ж таки мая. Анатолий Иванович, распавядзіце, калі ласка, чым адрозніваецца сёння 9 мая ў Беларусі ад 9 мая ў іншых краінах? Ну, усе людзі, свабодныя людзі, добра ўсё ведаюць, чым яны адрозніваюцца. Калісьці, калі 9 мая было ў Расіі 9 мая, а яшчэ ў Еўропе было 8 мая, калі падпісвалі Нюрнбергскі гэты пакт па пабедзе или працэс, як там па-беларускі дакладна я не магу сказаць, то была гадзіна часу, усяго лишь гадзіна часу. З-за таго яны перанеслі падпісанне или знак победы на 9 мая, таму што ўжо была за поўнач у Расіі. Вось толькі тым. І ва ўсім свеце не лічаць гэта победай, а днём памяці і вялікай скарботы, што многа столькі людзей згінула. Это была асноўная. Так. Гаварыце, я зараз адпавяду момант. Так, я зараз хацела бы звярнуцца да нашых сяброў, я вас бачу ў чаце. Я рада бачыць, прывітаць Вову, я беларус, бачу, шчыры дзякуй, што завіталі сёння на стрым. Я бачу, Ніклаус зайшоў, мае абдымашкі, шчыра вітаю, дзякуй, што завітаў да мяне, абдымаю. Алекс Шор, дзяўчынка, красунечка, я ўпэўнена, 100% вітанечка, лайкос. Йона Морозова, Йона, шчырае прывітанне цябе, вельмі рада бачыць, і дзякуй шчыра, што ты заходзіш пастаянна на мае стрымы, таму што вельмі важліва, каб іншыя краіны нас бачылі і падтрымвалі ва ўсіх тых ідэях, якія мы зараз спрабуем данесці праз нашыя маніторы. Іван Кулеш, шчырае вітанечка. Гэта мой, мне здаецца, такой прыхільнік, што мне вельмі прыемна. Ён не ставіць мне дызлайк, а ставіць заўсёды лайк, таму шчыры дзякуй, Іван, што завіталі да мяне. Сёння мы разам з Анатоліем Івановичам. Мне вельмі прыемна сёння бачыць яго побач з сабой, таму што вось розум і прыгажосць, я як заўсёды кажу, прабачце, Анатолий Іванович, але прырода з вами не адпачывала, таму што ёй было трэба ўзяць прыгожыя фарбы, каб стварыць вось такую разумную прыгажосць у выглядзе вас. Таму давайте продолжим. Мы повернемся до 9 мая. Чаму дзень памяці? Для мяне прыватна гэта дзень памяці. Я не святкую і я не рахую, што трэба салюты па загінутых. Недавно агучвалі лічбы 52 мільёны загінутых падчас сусветнай вайны. Распавядзіце, чаму гэта дзень памяці больш, чым свята Пабеды? Гук, Анатолий Иванович. Анатолий Иванович, гук. Так, пардон, я мікрафон адлучыў. Я пачну трошкі раней, трошкі далей, яшчэ з глыбіні і з той памяці, калі я быў маладым яшчэ хлопцам. Адразу з тых часоў. Таксама у мяне мой дзед, Алексей Филимонович. Яго ў 35 гадоў ні з тога, ні з сёга ў 44-м, калі праходзілі здесь войскі, просто злапалі, як і ўсіх чалавекоў нашага рэгіёну, нашых берасцейцаў, і адразу ў кацёл усіх пад Варшаву. І таму там 9 з 10 іх загінула. Отак просто я не ведаю, як так адлучылася, ці як, што дзед мой, Алексей Филимонович, застаўся жывы, папросту згубіў, там быў паранены,
нават много медалёў прыйшоў. Ён ніколі не хацеў пасля вайны, я колькі не пытаў яго: дзеду, каже, розкажи ти що-небудь про тую війну, бо ж так хотілося почути, ваш стільки медалів, вся в груди, ой, учепися, дитюко, не хочу я про її казати. Якраз ён размаўляў нашай берасцейскай мовы, таму мне для того, каб гэта все вам распавесці, трэба пераходзіць якраз на яе. Діду, учепися од мене, що ти хочеш? Діду, не хочеться йдемте, тут яка в нас в тому посілку, ГП городський посілок, в нас же ж є пам'ятник, там пограничники поховані, там всюди паради, там повно дітей. Ну то що ті совєтські часи було, 60-ті роки ще було, якраз перші паради зробили десь в 65-му, мусить, році, 66-му прийшли. Тож 20 літ нічого того не було. І прийшли. А то було, мусить, може, в 70-му році. Ми вже діти маленькі були, тому що приглашення прийшли зі школи, щоб приходили ветерани. В ті часи, що тих ветеранів було повно. Діду учепитись від мене. І ми питалися, не хоче, він ніколи нічого не хотів говорити про тою побєду. Він каже, о, бачиш, що воно, і показав на свої пальці. Там не було кусок тих руки, подорвано було. Там показані дирки були заштопані, ну, тому що ранення були такі. Каже, не хочу нічого. І так його і ні разу на той парад не затягли ми. Дітки, що ви, каже, хочете почути? Як я почну тое казати, то, каже, зблює тебе, каже. Так і казав, зблюєте. Тому що то, що тут показують, нема. Тому він казав, скільки того там м'яса було. Каже, там лежали один на другому, по їх танки йдуть, тягнуть, ніхто їх не ховав, просто в тоє болото перемішували, тому що кидали тисячі і тисячі людей, і в першу чергу наших, каже, западенців, наших берестейців, тому що вони були так називаємо неблагонадіжні. От така була правда. І він яро ненавидив в ті часи ту совєтську власть, але де ж ти скажеш, то могли ті часи посадити? А що мені прадід казав, розказував? Я тільки послухав, діду, що ви говорите? Яка може бути, то що правда, то що війна? Дивіться. І він ні разу так і не писав. Тому всі фронтовики ніколи не хотіли розмовляти на цю тему. Справді, які пройшли війну і засталися або поранені, або ще яким, вони були усі психологічно, ну, трошки навіть покалечені. Розумієте? Так, розумію. Вони були фізично покалечені, вони були духовно навіть покалечені, і я не бачу цю несправедливість. Я ще кажу, а тих, що не треба вспомнятати, чом тих чоловіків, тих людей, молодих хлопців, які там були перемішані, чом їх ні разу не кажуть. Тільки ті стоять тут як победителі, мовчки, слухають там голови звісивши, їм не давали слова нічого розказати. І предупреждали, говорити тільки хороше, тільки які подвиги робили. А в Бересті у нас було поховано, просто был военный великий лагерь военнопленных. Там, казали, около 80 тысяч солдат згинуло. Чому об їх ніколи ніхто не успоминає? Де гэтая справедливість? Тому і навіть Сталін розумів ті часи. 20 годів не робив ніяких парадів, тому що він бачив, що якими жертвами гэта все далося. Це вельми цяжкая тема. А зараз що робиться? Пройшло 75 годів, і на гэтых костях, на гэтых цёгаюць з гэтай пушки по парадах і дуреюць, просто дуреюць. Я вже не гляжу то, що робиться у російських СМІ, що показують, на гэтай пілотки одягають, дітей тягають танки, а тут на голову чіпляють гэтыя танки, носяться, уперед можем повторить, на Берлин. Куди я назбираються? На який Берлін? Победителі, ядріть вашу мать. Всі такі, ядріть вашу мать. От саме страшне, що він колись там мог сваритися. Усьо я ніколи від його не чув матерного слова, бо у нас гэта не было. Ну, добренько, я так довго не буду казати, але гэта так емоційно. Я буду час від часу повертатися, каб вам дати слово.
Разумееце, ну гэта вельмі балюча, таму у нас сёння вечоркі, і як бы не было, гэтыя ўспаміны, якія мы перажылі старшыя, як-ніяк, мне зараз 61 год, і трошки ў памяці мяне ёсць. Мне ёсць што вам расказаць, распавесці. Я таксама разумею, што нашыя слухачы ўсё будуць разумець, асабліва украінскія нашы друзі. Вони все добре розуміють і беларускую мову, тому що ми рідні, ми сапраўдныя брати. Ось такое. Добре, дякую пакуль за такую. Дякую. 5 хвилин. Сябри, Артем Румянцев, бачу, долучився до нас. Данило Запорожський. Хелен, усіх вам гараздів. Дуже прошу вас, не йдіть, кому вниз за байраком байрак мене зачепило. Добре, я так розумію, що треба... Я потім звернусь ще раз до цього повідомлення. Алекс Шорт надо мною жартує. Ён вчора сказав мені, що ён дівчинка. А насправді гэта хлопчик. Ну, я по ніку, мені здавалось, що хлопчик. Ну, добре, жартуйте. Лепш, як я завсюди кажу, лепш сміятися з нас, чим плакати. Анатолій Іванович, ось приватно до вас. Чому я хотіла так само у вас спитати? Глядите, мені, ну, що тут уже соромиться, 36 год. У все життя, якое я бачу тему війни, звичайно, конечно, гэта гонар і павага да тых, хто у нас адстойваў незалежнасць, той, хто абараняў нас, конечно, безумоўна, гэта павага. Але не здаецца вам, што зараз я звяртаюсь да афіцыйных ЗМІ, да тэлеграм-суполак, і што я бачу? Чапляюць вось гэтыя кардыганы, прабачце, з медалямі, у велічэзнай колькасці, стаяць, прабачце, нейкія, ну, шлёндры, давайте карэктна. У мяне донат, а я не побачила, зараз я його... Секретний донат 10 гривень. Я звернусь обов'язково до донату, ну, я налаштувала, мабуть, не вельмі сьогодні вялікай зробила, пробачте, сябри, зараз ми гэта трошки... Толь Іванович, пробачте, я трошки донат больше зароблю, тому що у мене... Я не бачу, хто донатить. Я нагадую, ми збираємо нашим медикам, це наші зараз воїни світу. Яны зараз сутыкнуліся з вайной, з коронавірусом, тому щиро дякую, що ви підтримуєте. Так ось до чого я хотіла звернутися, Анатолій Іванович. Ці не здається вам, що ось гэта ражаныя, умоўныя, якія нацягваюць на сябе ось гэтыя парадныя кіцелі з велічэзнай колькасцю медалёў, яны просто гвалтуюць памяць. Яны ж не святкуюць победу, яны пра яе нічога не ведаюць. Як можа чалавек святкаваць такую колькасць загінутых, такую колькасць параненых, такую колькасць просто бесчалавечна, над якімі здзекаваліся, яны інвалідамі павярнуліся з вайны. Ці не здаецца вам, што вось гэту плоскасць трэба ў іншы ракурс, у дзень памяці перагартаць, і у тым ліку ў Беларусі, тому что, ну, на мой погляд, ну, мне неприемно святкаваць, разумеется, зараз ва Украине ідзе вайна, я не могу узять кветкі, шары і пайсці і сказаць ура, ідзе вайна, як гэта клёва, як гэта цудоўна, то бок, ну, на ваш погляд, ці не ёсць гэта, ну, просто вось такое гвалтоўнае стаўленне да падзей, якія адбываліся 75 гадоў таму? Я адпавяду коротко. Як усёй час зараз і мыслю, гэта просто победобесны фарс. Усё гэтымі 3 словамі сказана, і гэта вядома, навошта яно трэба, навошта усё ад нашай улады. Яна ж вельмі змянілася за тыя часы, яна вельмі стала дэмакратычная з тых 65-х, 70-х гадоў. Нічога асабліва-то не змянілася. І за тыя часы было наше суспільство выгадавана на гэтым патрыятызме. Таму што, вы ведаеце, усе архівы закрыты. Ніхто на пушачны выстрал нават не падпусціць вас да праўды, якая на самай справе адбывалася за гэтыя гады. І ўсё было перакручана, ператворана. Мы выраслі ў тым пакаленні, калі нам ішла стэрыльная такая гістарычная сведка. Мы на гэтым раслі. Мы раслі на
псеўдапатрыятызме. Мы раслі на любові да Леніна, да партыі, да камуністычнай. Гэта нам даводзілі ўсёй час, мы нічога больш не ведалі. Усё было забаронена. І як толькі інакш ты трошкі мысліў, ты быў усё пад прыцэлам партіі правительства. Якщо не так, табе адразу маглі так урэзаць, як то кажуць, такое зрабіць, сабачую картку, сабачае жыццё, што быў не рад. Таму гэтая сістэма зламала многіх такіх сапраўдных моц. Анатолій Іванович, зноў праблема ў яго. Ну, што ты будзеш рабіць? Так, давайте я пакуль з вами, пакуль мы аднавім трансляцыю з Анатоліем Івановичем. Я бачу, што ён ёсць у сетке. Анатолій Іванович, у вас завісла картинка зараз. На жаль. Давайте я, мабуть, зараз спрабую набраць яго ў скайп. І мы прапрацуем сёння ў скайп, тому што, ну, вельмі складана насправді. Так, сакрэтны данацёр. Я бачу, зараз я спрабую яшчэ донат поставіць, каб ён быў празоры. Так, Анатолій Іванович выкінул яго. Давайте праз скайп спрабуем, тому што вельмі складана зараз. Быў донат. Зараз, сябры, прабачце, калі ласка, таксама, ну, ёсць тэхнічныя праблемы. Будзем зараз Анатолія Івановича лавіць у скайп, тому што, на жаль, у нас ён срываецца пастаянна і вельмі складана праводзіць у такіх умовах трансляцыю. Сакрэтны данацёр, сакрэтна данаціць Хелен. Шчыры дзякуй, сакрэтны данацёр. Давайте з вами Андрій Биченко. Вітанечко, вітаю Вільну, всіх, хто за вільну Україну. Оленочка, мене хоч долучи до Zoom-конференції. Артем, зараз, бачиш, у нас є некоторі проблеми з Zoom-конференцією, тому, на жаль, покуль не, тому що, ну, я не можу вийти на зв'язок з Анатолієм Івановичем, і мені у гэтым питанні, насправді, вельми складано. Тому ми зараз повернемо його у скайп. Я зараз йому позвоню. Потому что скайп у гэтым сэнсе працуе стабільней. Зараз спробуємо, Анатолій Іванович. Долучився, все добре. Анатолій Іванович... Так, нічога не можу зараз з гэтым зрабіць. Що ж такая вот ведаеце, мы з вами адпрацавалі, зараз вы вельмі хутка павярнуліся ў эфір, то бок будзем і далей вось такім чынам павяртаць вас, калі, ну, калі нешта будзе адбывацца, добра? Будзе падвісаць, так, як будзе падвісаць мой эфір. Ну, что такое? Анатолий Иванович, знову проблемы. Ну, что ты будешь робить? Евгений Веремчук, привітання Хелен, добрый вечер, Анатолий. Сябры, привітаю вас. Некие складанные зараз, ну, есть пэўныя праблемы з трансляцыяй Анатолія Івановича. Будем спрабаваць яго долучыць зноў. Ёсць у нас складанасці з трансляцыяй сёння, на жаль. Вельмі, канешне. Зараз Анатолій Іванович павернецца да нас. Я спадзяюся. Просто яму для таго, каб ён мог павярнуцца, трэба яшчэ перагружаць кампутер. То бок тут, ну... З донатам у мяне сёння ён чамусьці чорны, хаця я прыбірала фон, каб ён быў празоры, але, ну, сёння вось так. Працаваў, і нешта ён зляцеў. І, дарэчы, разабралась, чаму зляцеў у астатні раз донат, таму ўжо больш такога не будзе адбывацца. Так, дзе Анатолій Іванович мой?
Давайте паглядзім, ці ён ёсць. Не, няма ў сетцы. Зараз паглядзім, каб ён до нас далучыўся. О, ёсць Анатолій Іванович. Зараз мы яго павяртаем у эфір. І будзем зноў яго мучыць Попросту не пытаннямі. вытрымлівае. Попросту мой кампутер не вытрымлівае, і все, злятае, все завісло. Злятае, і кожны раз мусова перагружаць. І такая вось праблема. Анатолий Иванович, мы с вами не проплаченная оппозиция, разумеете, грошей на новое оборудование няма, на новые компьютеры няма, тому, ну, як ёсць насправді. Галоўнае гэта інфармацыя. Мы павяртаемся да пытання вось гэтага гвалтоўнай адносіны да падзей 75-гадовых, якія зараз у Беларусі. Да нашага параду я сёння... Гук, Анатолий Иванович. Так. Гук. Анатолий Иванович, гук. Дороженький Так. момент. Все добре. О, все, я вас чую. Яшчэ раз пытанне, бо я пытання не чуў. Я вас пытала, ці, ну, як вы ставіцеся да таго, што вось такім чынам зараз гвалтуюць ну, святам, святковым, то бок гэта не дзень памяці, і ў Беларусі таксама гэта не дзень памяці, а, ну, дзень пабеды, якой насправдзе і пабеды-то не з'яўляецца. Не, прыватна, так. безумоўна, што тое, што мы адагналі гэтую навалач фашысцкую ад сябе, безумоўна, гэта, так, падзея веку. Але, ну, ці можна вось так ставіцца да гэтых падзей, праз вось такія гвалтоўныя рэчы, як, ну, ражаныя, разумееце, я вось, ну, ёсць Я такія... разумею. Так. Зараз у тыя часы, добра, я павяду трошачки на той момант. Ражаныя самае, што на ёсць. Глядзіце, якія зараз могуць быць ветэраны. Дзе знайдзеце? У мяне, у нашым селе, вялікае там пасёлак, калісьці ГП, а зараз сяло перайменавалі, таму што людзей стала, мусіць, 2-3 разы менш. Выехалі, паўміралі, многа хат пустых. І ўсё, няма асабліва нікога. Адзіны быў ветэран, якога забралі яшчэ маладым хлапцом 18-гадовым у 44-м году. Ён павярнуўся ў 46-м, і гэта, я яго добра ведаю, вось, Іван Степанюк такі. Іван Петрович Степанюк. Добра яго ведаю, таму што калісьці блогер такой з Украіны Гула, так, Ярослав Гула прыязджаў да мяне, асабліва тут, і мы да яго заходзілі, ён рабіў ролик якраз, і ён проста плакаў і расказваў пра тую вайну слезьмі. Ён быў настолькі благодарны, што мы прыйшлі і пачалі размаўляць сваёй мовай, сваёй берасцейскай. Не тыя афіцыйныя, такія надменныя прыязджалі здесьці там з Берасця, райкомовскія, а мы простыя хлопцы прыйшлі без камер, ну ціха яго здымалі на телефон, каб ён асабліва-то нічога не пад камерамі. І ён распавёў всю гэту праўду, як ён плакаў. Вось калі скончылась вайна, яго яшчэ ў 46-м у пачатку адправілі за Урал, і ён там яшчэ сядзеў за Уралам, разумееце, за Уралам. І за што? І ён проста слязьмі. За што? Ён кажа, сколькі хлопцаў палягло, а іх адправілі за Урал, і ён ще там паўгода сядзеў у канцлагері. І толькі павярнулі дадому. А колькі, кажа, не павярнуліся, кудзісьці па свеце. Навошта гэта рабілі? І то ён памёр толькі ў прошлым годзе, яму было 96 гадоў. Якім часе? Бачыце? Во. А зараз якія там могуць ветэраны быць? Гэта мінімальна ім павінна быць 97 гадоў, тыя, якія з вайны вярнуліся. Нават 21-гадовым хлопцам. 20-гадовым хлопцам. Вы палічце, колькі трэба гадоў. 95, гэта найменш. А там сядзяць 80-гадовыя. Якія-то ветэраны. Ясна, што ты гаражаны. Таксама у нас, глядзіш, яны що свеженькія дзедушкі па 80-гадовыя. Ну навошта яны ветэраны? Якія ветэраны? Ім было па 10 гадоў, яны ветэраны? Я в шоке. І потому что я яшчэ позапрошлый год я якраз усё гэта здымаў. Сам здымаў. Прыйшоў на Дзень Пабеды і тэлефонам усё гэта паздымаў.
быў тоже ў шоце. І ну там ёсць такі ролик, я кому цікава будзе, у меня на канале есть ролик, я мог бы его вас запросіць якраз пра Дзень Пабеды 2 гады таму назад. І вы убачыце, што такое гэты пабедабесны фарс, напрыклад, робіцца ў свеце. Таму на сапраўдных і яго ж не запрасілі, гэтага дзядка, ён яшчэ быў жывы. Чаму, кажуць, бы яго не пасадзіць у каляску, ён там хадзіць не мог, ён еле-еле, а у калясцы мог. Ты прывязіце яго на гэты парад, няхай ён пабачыць, паплача. Не, там стаялі такія жывёнькія ўсе, як так можна? І колькі разоў, і таксама я гэтага дзядка ніколі не бачыў сябе на парадзе ў сяле. Таму я ведаю, што сапраўдныя, кажу, сапраўдныя ветэраны, яны асабліва не соўкаліся там ні па якіх парадах, яны проста не маглі. Таксама як дзеда, мы гэтыя мендалі, ён так схаваў, што мы іх і не бачылі нават. І да сей пары мы не ведаем, куды ён схаваў. Ён памёр ужо колькі гадоў, у 2001 годзе. Я не ведаю, дзе яго мендалі, а ён ардэнаносец. Ёсць орден Красной Звезды. Ён усе 2 гады, 44-45 гады, таму што ён вярнуўся яшчэ пасля вайны, яго на паўгода затрымалі. І ён да самага Берліна, ўсё як павінна. Ну, ніхто там не дурэў ад гэта, таму што гэта было страшна. Так, ніхто не кажа, што гітлераўская Германія гэта штосьці добрае. Гэта страшэнная чума. Яна столькі гора прынесла. Колькі яны забілі габрэяў, колькі людзей непавінных, колькі палякаў, колькі наших беларусаў, украінцаў, расейцаў, усіх людзей усяго свету згінула страшэнна. А чаму вы не кажаце ўсе тады, колькі Сталін забіў сваіх людзей, замардаваў у лагерах? Чаму не кажаце нічога? Нічога, ні аднаго слова аб мільёнах загінуўшых, затоптаных, занядбаных наших людзей, так як іх назвалі красноармейцаў тады. Чым яны павінны? Яны сядзелі і уміралі в гэтых лагерах. Просто страшэнна, як яны казалі. Ніхто ні разу не казаў. Я яшчэ раз нагадваю, што пад Брэстам іх згінула каля 100 000. Усё ціха. Стаіць там помнік, ціхенька, лесам заросшы, і ўсё. Чаму вы об этом не гаворыце ніколі? Не кажаце аб гэтых людзях? Чаму ніколі нідзе, ні на якіх такіх працэсіях ніколі ніхто не гаворыць аб гэтых людзях, якія згінулі? Гэта страшэнна. Я не хочу нават і нагадваць, ну, што гэта несправядліва, не па-чалавечы. Адносьцеся аднолькава да герояў і да жертваў гэтай вайны. Яны таксама людзі, яны хацелі жыць. Яны ішлі на вайну гэту, каб захішчаць сваіх матак, дзяцей, жонак, усіх сваіх старых людзей, усіх людзей сваіх. Яны ведалі, што гэта страшная чума ідзе. Але з другой стороны, не трэба так было рабіць, каб ганьбіць сваіх. Яшчэ як колькі разоў я казаў калісьці, таму што немец, той самы немец, ён казалі немцы, немчура, тыя гітлераўцы не ганьбілі свой народ, не забівалі мільёнамі. Яны ніякіх гулагах і не травілі. Былі якісь там камуністы, яшчэ хто, яны попадалі ў канцэнтрацыйныя лагеры. Гэта страшэнная штука. Каля мяне недалека 35 кіламетраў есть концлагер Собібор. Яго ўсе ведаюць. 35 кіламетраў ад мяне. Гэты лагер Собібор. Я хочу туды калі-небудзь з'ездзіць. Там таксама сотні тысяч, асабліва габрэяў, было знішчана. Гэта ж людзі. Гэта на самай справе фашысты. Але фашысты ёсць са стараны адной і з другой. Таму я лічу, такіх самых фашыстаў навошта сваіх людзей, сваіх савецкіх салдат, красноармейцаў было весці дзесьці за Урал і іх там гнаіць па гулагах? Навошта? Гэта як? Добра зроблена? І нідзе. Навошта было ў спіну страляць? Навошта было гнаць як скот? Дзед што казаў? Яны не ведалі
стрельбы той не ведалі. Ніколі тую вінтоўку не трымаў у жыцці. Яму далі форму тую, красноармейскую форму. Не было нічого біт, нічога не было. Яму аддалі абмоткі, ён усю вайну в абмотках прайшоў. Вы ведаеце, што такое абмоткі? Абмоталі вакруг шнурком, завязаў і ўсё. У лапцях. Лапатная армія была. Асабліва нашым берасцейцам нікому чабот не давалі ў першую. Таму што зналі, што гэта мяса згіне, навошта пераводзіць там. Толькі гімнасцёркі, він ще казав, нам не було. Я кажу, діду, а воно ж все хороше, новеньке. Дитюку каже, яке? Де вона та гімнастерка? Вони страшні, пользовані були. Беушні гімнастерки були. Пілотки гімнастерка. Є фото зроблені якраз. І там мой сапраўдний дід. Шкода, що я не можу зараз викласти, тому що для цього було приготуватися. І тут така у себе на стриме, у вас на стриме это показать, как бы мы еще добро умели этим АБСом пользоваться, мы были такие продвинутые, то мы это зробили. Конечно, у нас, бачите, какая техника компьютерная, что зависает, там вылетает, тут ляскается, тому вот такая справа. Мне час от часа мушу, да, застановиться, как бы эти файлы после сохранились. И вот, я накинули в обмотках. Потым толькі, калі ён прайшоў пол Польшы, яму наконец-то, гэта было бліжэй да, яго забралі летом 44-го, а дзесьці, кажа, праз 3 месяцы только далі чоботы. Заслужыў ён чоботы. Во як было на самай справе. Як так кажа, ну пальцы паадрывала, там трохи жалезяку запхала, я кажу, там, але як же яго мінала так. А другога майго тестя, бацьку, Іван Николаевич, так, Іван Николаевич, ён згінуў, не павярнуўся з гэтай вайны. Усіх сёл, ну, многа нікаго не павярнулася з тых часоў. Это страшэнна, не хотели. И мы гэта все ведаем, потому что мы на границе. Поляки так само, люди з-за Бога з той стороны говорили правду. Что там рабілася сапраўды? Як бухала под Варшавой, де мне до Варшавы простым, вот просто линию написать 160 километров. Вот так провести линию, 165 километров до центра Варшавы оттуль. Так коли шли бои, там под Варшавой, под Вислой, тут, каже, земля траслася, гудела цілими ночами, это моя мать казала. Що там робилося, бачите? Тому що як навіть від мене 50 кілометрів до Бреста, там грохоче, там є полігон, там починає стрільба. Тут теж земля аж дрожить, як почнуть там військові стріляти. Це 50 кілометрів, це там один десь снаряд упаде, друга якась бомба бахне. Ну то маленькое все, а там же грохотало день і ніч. Там тисячі вистрілів за доби. Там аж, каже, зарава стояла, аж святилася по ночам, бухала так. Вот що робилось под Варшавой, яка мясорубка. І он все на свої очі гэта бачив. Гэта страшно. І тому той лозунг, який Жуков казав, нічого, мол, яшчэ русские бабы наражають. Головная для них была победа. І все. Головная победа, тому що, конечно, яны боялися Сталина, і яшчэ страшенные властолюбцы. Але я не кажу на конт героїзму. На самій справі героїзм був. Тому що і перелякані так само були. Героїзм був за того, що вони були страшно злі. Невероятно сердиті, тому що дома були попалені. Ніхто їх попалив, невідомо. Німці, звісно, війна їх попалила. І треба було усю гэтую чуму фашистську в їх розуму знести, отдвинуть, тому що була безпека страшенна. І так само була страшна ненависть до гэтых НКВДистов, які йшли за гранатрадами ззаді, і тільки не подоймешься, каже, стріляли. Це було на всій справі. Но гэта ж не вольно было ў тыя часы казаць дзесьці там у школах дзецям или яшчэ, гэта і правда не. Таму гэтую праўду ніхто ніколі не казаў, гэта было ў архівах все схована. Чаму архівы все да сей пары не открываюцца? Чаму так, нават у мяне Путин... таксама пытанне, 75 год. Ужо даўно пора адчыняць архівы і але, разумееце, тут адгалоскамі да нас же Анатолий Иванович доходзіць, што не ўсё так проста было з хатыню.
Не ўсё так проста у тым ліку, што яшчэ невядома, хто падпаліў, і яшчэ невядома, колькі такіх сёл, вёсак, як Хатынь было насправдзе. То бок Хатынь гэта проста вядомае сяло, якое падпалілі, гэта вядомая вёска. А колькі паміма Хатыні было, гісторыя зараз у архівах замоўчваюць, але тым не менш. І тут, ведаеце, зараз аналогію такую праводзяць, што высвабадзілі ад Асвенцыма, каб потым бросіць у ГУЛАГ. Мы ведаем, што велічэзная колькасць людзей ўжо пасля вайны была вызнана зраднікамі СРСР, і яны былі высланыя на гэта вось вядомыя стройкі веку, якімі зараз яны вельмі ганарацца, колькі людзей яшчэ там палажылі. Я, дарэчы, калі у Літве была, я хадзіла ў Вільнюсе, у мяне ёсць відэа на канале, я праходзіла мимо будынку і побачила вісяць таблічкі. І я праходзіла, мне цікава стала, што, мемарыял, звычайна, то бок калі фамілія, імя, даты, калі нарадзіўся, калі памер чалавек, гэта, і ў вялікай колькасці гэта мемарыял, якое зрабілі ў Вільні. Але самае цікавае, там дата, калі чалавек памер, 45-й год, 46-й год. То бок, ўжо вайна скончылася, ўжо ў той час, прабачце, ўжо аднаўленне, мабыць, такое умоўнае пачалося. І ў той жа час велічэзная колькасць, там проста будынак, ён велічэзны, длінючы, і ён увесь проста ў гэтых таблічках. То есть там было забіта велічэзная колькасць людзей. І калі я ўжо мемарыял глядзела, ведаеце, для мяне Вільнюс, еўрапейская краіна, еўрапейская дзяржава, мабыць, па іх не так праехаліся. Добра праехаліся і там, насправдзе, таму што калі я чытала, у мяне стыла кроў у жылах, таму што я разумела, што гэта вось толькі-толькі прайшла вайна, людзі выжылі, але іх пачалі забіваць свае ж. Там НКВДисты, там усе, нібыта зраднікі дзяржавы сваёй і велічэзная колькасць людзей яшчэ пасля вайны, колькі, мы ж не ведаем, колькі пасля вайны людзей загінула. Афіцыйныя даныя адсутнічаюць, ніхто іх не агучвае. І тым мне тут, ведаеце, як чалавеку, якой не сутыкнуўся з вайной, напрамую, таму што моя бабуля, яна яшчэ маленькая была, калі вайна пачалася, зовсім дзяўчынка была, і яна не распавядала мне пра вайну. Адзінае, што я ад яе чула, гэта яны спалі на нейкім матрасе, які яны пад'ядалі, таму што ён быў з гароху зроблены, то бок гэты гарохавы матрас патрохі, то бок на чым спалі, то і елі. І яна казала, што там мяска поўзала, то бок было смачненька. З жартам адносілася, але яна гэта прайшла. І вось гэта ў мяне адклалася ад яе. Дзедулю увогуле, ён свае вось гэтыя бранзалеткі, ён хаваў ардына свае. Я ведаю, што яны ёсць, яны ў нашай сям'і існуюць, і гэта не ведаеце, не вось гэтыя медалькі, як моя мама кажа, парадныя медалькі, якія раздаюць зараз налева і направа. Але ён хаваў ад мяне, ён ніколі мне не распавядаў, што там адбывалася. Ніколі ён, я проста аналогію праважу. Мой дзядзя, калі павярнуўся з вайны, якая пачалася ва ўкраіне, ён таксама нічога не распавядаў. Ён нічога не казаў. Да астатніх дзён ён не абмовіўся. Ён адзіную гісторыю распавядаў толькі, але і ад яе валасы, прабачце, дыбам стаяць. Больш ён нічога не сказаў, хаця я разумею, ён пабачыў шмат чаго. Дык як ставіцца тады да гэтых падзей? Альбо гэта перамога? І самае дрэннае, бачыце, Анатолий Иванович, мне, я ўжо такое больш малодшае пакаленне, ведаеце, мне незразумела, чаму нам у галаву маладым не ўкладаюць, што гэта дзень скорбі, што гэта страшэнныя часы былі. Вайна для нас препадносіцца як нейкае свята, як нейкая радасць, гэта ж клёва, гэта ж прыкольна, пайти пастраляцца, разумееце? Каб я не чытала гісторыю, слухала выключна гэта Геббельс ТВ, напэўна, я б і сама такая была, я б таксама хадзіла з гэтымі флажкамі, з гэтымі кветкамі, нейкую хлусню сабе на бакі вешала. Як так можна ставіцца, я не разумею. Загінула велічэзная колькасць людзей. І мы яшчэ колькі не ведаем,
Колькі яшчэ мы даведаемся, калі архіве іх патрошку адчыняюць, паглядзіце, і Літва адчыняе, і Латвія адчыняе. Я ведаю, што ў Эстоніі зараз пачынаюць гэтыя лічбы агучваць, ва ўкраіне патроху архівы адчыняюцца. Дык там, прасціце, там такое схавана, што дзейсна там валасы дыбам стаяць. Там чытаць немагчыма гэта ўсё. Таму, ну, я, мабыць, зараз звярнусь да беларусаў. Беларусы трэба ў галавах у сваіх зменьваць. Ну, ведаеце, Саша Неўзораў, ён калісьці сказаў такую фразу, яна мне вельмі адкалася ў галаве. Ён сказаў: вы хаціце ведаць, што такое вайна? Бярыце нож, успарвайце жывот свайму сябру і хадзіце па яго кішкам і радуйцесь. Вось для яго гэта вайна. І ведаеце, для мяне гэта настолькі яно ў мяне ў галаву села, што ну насправдзе, як можна радавацца таму, што гіне чалавек. І больш таго, як зараз мы бачым вельмі багата інфармацыі, у СРСР чалавек, гэта, ну, я называю гэта рабамяса. Гэта не чалавек. Гэта проста вось, ну, расходны матэрыял яны зараз яшчэ называюць. І мы гэта бачым зараз, насправдзе. Вайна ў Сірыі, вайна ва ўкраіне. Я хожу па рулеткі, і вы ходзіце па рулеткі. Вы бачыце, як яны ставяцца да вайны ва ўкраіне. Яны радуюцца, што там гінуць людзі. Яны шчыра ў іх вочы гараць. Якое шчасце, што ў нас ёсць магчымасць забіваць людзей. Я, Анатолий Иванович, насправдзе, я ў шоке ад такой сітуацыі, таму што яны ж і ёсць вынік той інфармацыі, якую ім закладалі вось за астатнія часы. Так, я згодзен з гэтым страшэнна. У нас, бачыце, сёння так получилась такая размова, не вельмі першыя вечоркі у нас сумесныя разам. Так. І адразу і ўсё не настрайваецца, мабыць, так. Це цяжкая тэма, таму што яна сапала сёння з 9 траўня. Папросту сапала. І ўсе на эмоцыях. На эмоцыі, таму што я ўключыў яшчэ ранішнія навіны, і радіо Свабода, радіо Свабода беларуская, там на беларускай мове, і Белсат, і іншыя каналы, усе транслявалі тыя падзеі, якія робяцца у Менску. Яны на якоїсь адлегласці, яны не маглі, як афіцыйныя СМІ, ОНТ, ОРТ, там розныя другія прысутнічаць і весці прамыя трансляцыі. Яны дзесьці там стаялі, гэтыя карэспандэнты, па дарогах, і пыталіся з якімісь людзьмі, там, якія ішлі на парад, загаварыць. Але рэдка хто, я так разумею, што людзі, якія адмыслова разумныя, такія, яны, канешне же, не пашлі, таму што вялікая рызыка першая падхваціць каранавірус, а з другой стороны, гэта было у якойсь степені зараз, ну, брыдка. Гэта было то же самае, што лізнуць Лукашенку. Разумееце? Таму што тое, што ён робіць, гэта, ну, просто вызывае, ну, адврат. Гэта той же самы геноцид свайго населення, Анатолий Иванович, тое ж самае. Адзін у адзін. Я згодны. Гэта вызывае якісь такі ўнутраны адврат ад усяго гэтага. Таму што ведаеш, ну навошта тут брашчаць, навошта цёгаць гэтыя пушкі, гэтыя танкі, навошта страшэнныя грашыска аддаваць. Гэта удзеянне на наш, так сказаць, лехтарат беларускі. Беларускі, или адмыслова ён беларускі, таму што я ведаю, што сапраўдныя беларусы у асноўным гэта парад, гэта дзеянне праігнаравалі. Я не кажу з-за таго, што яны супраціў. Не, яны шануюць сваіх дзядоў. Яны шануюць гэты подвиг нашага беларускага народа і народаў усіх братніх краін, якія прыймалі удзел нават у гэтым страшным, невядома як і сказаць, военным тэатры военных дзеянняў, святовым. Але былі і другія краіны. Не толькі Расія, як зараз яна кажа, асноўным яна там прыймала першае месца удзел. А так было народы тагдашняга Савецкага Саюза.
А колькі ніхто ні слова ні разу на гэтых парадах не сказаў. Мільёны і мільёны даляраў параха, сталь высокалегіраваны, 100% бензіна, гэта было не расійскі. Колькі ўсёй свет Амерыка памагала, а тушонку як яны елі. А колькі было усякіх іншых там рэчываў, якія пользовались, таму што ведалі, што гэта чума можа як захопіць свет, усе мне паздаровіцца. Таму амерыканцы, другія краіны памагалі, колькі яны страцілі. Адных студыбекараў там дзесяткі тысяч стаяла. Усе не на гэтай палутарцы вазілі, хоць я нічого не кажу пра палутарку, але ажна рассыпалась. Ну што такое палутарка? 1,5 тоны, штосьці. Іх там крашылі, калёсы адляталі. Гэта был студер. Это была моц, сіла. І ён цёгаў у асноўным. І на яго базе стаяли кацюші. І яны цёгалі вялікія там гарматы, вялікія, тому що палутарка не могла падсечь, кроме якой 45-ачки усяго, не хватало моцы. Що ж там моторчик був 50 коней усяго механічных. Это ненадежная была такая техніка. Гэта быў студер, тому що гэта была на самой справе якасная. Тому що прамысловасць, якая была тады на захадзе, якая машина гітлераўская страшэнная была, а якая машина ў Савецкім Саюзе тагдашнім. Хоць колькасць гэтых танкаў перад вайны была ў некалькі разоў больше, чым нямецкая. Самалётаў таксама было больш куды. І глядзіце, ніхто ні разу не сказаў, колькі танкаў ва Ўкраіне. Адраў тысячи, некалькі тысяч танкаў было разбіта. Сотні самолетов нават не ўзляцелі на аэрадромах ва Ўкраіне, таксама іх разбілі. Самі, вы паслухайце того Салоніна, напрыклад, нават. Як так? Ён трошечки улез праўду пачаў. Шо вы? Гэта жах. Так адносіцца да свайго народа, як адносіліся саветы. Гэта жах, кажу. Трэба шанаваць і любіць свой народ, а не кидать у таку топку любым ценой победить. Я разумею, что трэба было, але не такими страшенными жертвами, потому что у любой войне перш-наперш гинуть самые моцные, самые выносливые, самые смелые, самые патриотичные. Гэтые хитрые, якія там дзесьці на складе прыбіліся яшчэ, яны, конечно ж, выжывуць. І яны потом напладзяць сабе падобных. І гэта здарылася. Таму за тыя часы вось продкі гэтых, которые адлынівалі, я так мягка скажу, ад гэтага ўсяго, яны зрабілі краіну, якая давяла да, як сказаць, цугундера цяперашняга. І это все убівалі в голове. Тож для чого ми вядзем гэтую размову? Для того, чтобы люди даражэнькі, ну адчыніце вочы, адкрыйце, ну вам няўжо вам безразлічна праўда? Это самая галоўная воля, правда. Каб ведалі, што здарылася. Навошта вы так зомбіруетесь? Ну адкрыйце, палічце. Купа інфармацыі. Чаму масова ведаць толькі тэлевізор? Гэта страшна. Недарам Геббельс і казаў: дайте мне средства массовой информации, я зравлю усіх баранами. 100 раз правда пересказанная, неправда пересказанная становіцца як правдай. Таму брахаць колькі можна заўгодна. На гэта работали цэлыя службы, цэлыя інституты. Массовое зомбирование шло на працягу 10 годаў. І вынік, зараз толпамі бягуць гэтыя людзі, я іх просто шкода. Як сёння бачу, з чырвоным сцягам Савецкага Саюза, ён бяжыць цераз парапеты і спецыяльна павесіў яго аж просто пад колы гэтых танкаў. Вось сіла, вось моц. Я нічога не кажу, што там была моц. Так, але як за гэтай моцай жылі людзі? Навошта гэта было рабіць? Навошта было так не берагчы, не любіць свой народ? Таму што ва ўладзе былі самыя, што не на есть, негадзяі, негодныя, паскудныя людзі. Усе гэтыя часы. Таму такой узровень жыцця. І мы гэта кожны раз даказваем. Таму што я кажу, сёння у нас вечоркі вельмі цяжкія, такі вельмі. Я пачаў бы гаварыць на сваёй лепш берасцейскай мове, але учуся на беларускай, наша нацыянальная. Я ж нічога не маю супраціў нашай беларусы, таму што я этнічны навек украінец берасцеец.
так само, як і ви, етнічна українка, але ми беларуси, у нас є своя країна, ми хочемо, щоб наша країна квітнела, процвітала, каб у нашій країні був, нехай президент, але розумний, чоловічий, який доносив правду, який мог сказати, я не прав, попросту я не так, я був, ну я так. Ні, бачите, хто дорвався до нас, до влади. Ён робіць тільки картинку з країни, і все. А як там відбувається людям, це не важно. Тому ён себе так і повів. Зараз є цікава тема, я думаю, відповідемо другу частину, для чого ён гэта ўсё робив. Так. Для чого ваша така тема, ваше бачення, я предлагаю таку следующую тему. Зараз і ви своє бачення скажіть. Давайте звернемося до чату, тому що ён у мяне сьогодні активно, вельмі. Я щиро дякую нашим сябрам. Спитали, хто побач са мною, гэта наш Анатолій Іванович Сайгон, ви ведаеце яго. Вельмі вядомы наш беларус. Я не хотела бы казаць, што мы з вами блогеры, мы звычайныя людзі, ютуберы, якія выходзяць, просто даносяць інфармацыю, якую вельмі спрабуе нашай улады і нашай дзяржаўнай ЗМІ скрыць, але мы, ведаеце, вельмі добра, Анатолій Іванович, што у нас зараз, акрамя газет і тэлебачання, ёсць яшчэ магчымасць выкарыстоўваць іншыя крыніцы, дзе дакладна з доказамі ёсць інфармацыя, якая, адпавядае сучаснаму часу, і мы, так, сябры, не просто так мы сёння нагадалі падзеі, якія адбыліся 75 год таму. Анатолій Іванович, я вам просто распавем, якую аналогію я для сябе з тых часоў зараз праважу ў Беларусі. Я хвіліначку, чат, вельмі людзі пішуць, што ў іх таксама ёсць загінутыя альбо тыя, хто удзельнічаў у Другой світавой вайне. Наражкі всі архівні документи відносно Другої світової війни закрили до 2040 року або до 2050-го. Насправді у іх ёсць што хаваць, і яны ніколі не вызнаюць, трэба, каб тое пакаленне, якое памятае, не нагадала, що там адбывалось. Потому что потым можна ўсё сказаць, што гэта ўсё хлусня, ўсё гэта брахня, як яны зараз робяць, правда? То бок вы ўсё придумали, нічога такога не было. Вось вам написали, што палутарка то версія газа вантажівкі Ford, у арыгінала кабіна залізна і міцнейшы корпус, а в радянській версії дерев'яна кабіна. Я докладно не ведаю, я так разумею, я ведаю, на чым Катюши ставили, потому что, зараз уже написано, что гэта были американскія ленд-лізы, якія яны сюди накіроўвалі. Студебекер. Так, у гэтым сэнсе я як дзяўчынка выключна пра тушонку чытала, пра тыя рэчы, якія дадавалі з боку гуманітарнай дапамогі амерыканцы. Тут таксама я падкрэсліла, што каб не дапамога з боку штатаў свайго часу, гэта і пасля вайны, і пачатак 90-х, насправдзе тут складана, як бы зараз мы размаўлялі, насправдзе. В Русь України є перемога 9 травня 1920 рік УНР і Польща над Московією. Так, дійсно так. Глядзіце, што чаму вельмі важліва вось гэтыя падзеі ставіцца да іх адэкватна, таму што, на мой погляд, Анатолій Іванович, мы з вами зараз дакладна бачым, мне здаецца, ужо нават не нашчадкі, а сапраўдны нейкі 37-й год, то бок у нас затрыманне сваімі сваіх, у нас аўтазакі пад дамамі, у нас нейкія, умоўна, чорныя варанкі зараз сцежаць за людзьмі, чакаюць, пакуль яны выйдуць, каб іх схапіць. Што адбываецца ў Беларусі на фоне пандэміі, на фоне незадавалення эканамічнай сітуацыі ў Беларусі? Мы памятаем, што падчас трагедыі ў Чарнобылі таксама святкавалі і парады, і было столькі радасці, шары, кветкі, і чым потым гэта ўсё для людзей. Якой вынік быў, што вельмі багата людзей таксама проста захварэла. Што так цягне вось гэтыя страшэнныя часы сюды? Ужо ж прайшлі, ужо вынікі зрабілі, ужо больш-менш вядома, што гэта страшэнныя часы, якія нельга больш дапусціць, таму што вайна гэта жах, вайна гэта смерць, вайна гэта тое, што знішчвае нацыю ўвогуле. Чаму зараз наша ўлада, выкарыстоўваючы, вось я зараз павярнулася да тэлеграм-каналу,
Вясна піша, што у нас затрымана 46 актывістаў. Амаль 50 чалавек зараз у нас пападаюць пад рэпрэсіі. Гэта толькі актывісты, гэта нават без медыкаў, без звычайных людзей, які выходзяць на пратэсты. 46 актывістаў. Што адбываецца ў Беларусі? Калі ўлада крычыць з тэлека, што мы так цудоўна жывем, калі у нас тут дзейсна ўсё добра, калі у нас тут лепшы эканамічны стан у Еўропе, яны пастаянна падкрэсліваюць, што мы дзесьці ў першых радках. Я не ведаю, праўда, крыніцы, з якіх яны гэта бяруць, але ўсё роўно мы папераду Еўропы ўсёй. Чаму яны цягнуць сюды зараз гэтыя страшэнныя часы уседазволу, калі можна было без суда і следства знішчваць людзей? У прамым сэнсу знішчваць. Таму што зараз за краты кідаюць людзей, а мы ведаем, што ўжо прыходзіла інфармацыя, што напэўна і на Валадаркі людзі з каранавірусам ёсць. У нас, ведаеце, дома-інтэрнаты дзецкія, зараз там ёсць захворванні, іх ніхто не ратуе. Самаізаляцыя і маскі. Медыкі, якія і людзі, якія сцежаць за дзеткамі, яны зараз працуюць, смены ў них 14 праз 14. То бок 14 дзён чалавек працуе з гэтымі хворымі дзеткамі, і 14 дзён ён павяртаецца дадому, і не факт, што ён не нясе інфекцыю. Што адбываецца, Анатолий Иванович, з Беларусю? Адкуда вось гэтая страшэнная сітуацыя, у якой мы зараз з вами апыніліся, і самае страшнае, што дапамога не можа ні да нас прыехаць, ні мы не можам паехаць за дапамогай, таму што ад нас усе проста адстраніліся, зачынілі мяжу. Я не кажу, што гэта дрэнна, што людзі вось такім чынам абараняюць сваё населенне. Наша мяжа адчынена, вы бачыце, нумары расіянскія зараз у Беларусі. Што яны робяць падчас у іх каранцін? Ім нельга выязджаць. Як яны праходзяць мяжу, як яны трапяць у Беларусь? І навошта яны сюды трапяць? Што яны тут забылі? Як вы мяркуеце, што зараз з Беларусю адбываецца? Гэта жах, гэта псіхоз аднаго чалавека. Мы заложнікі, папросту заложнікі аднаго чалавека. У асноўным гэта ўсё добра разумеюць. Бачыце, як наколькі у нас у Беларусі наш лёс беларусаў залежыць ад аднаго чалавека. Што гэта робіцца? Дзе такое? Таму яму правільна сказалі вынік, хто ён? Дыктатар. Ён зрабіў гэту сістэму. У 96-м годзе, нават калі ён прыходзіў да ўлады, нармальныя людзі нават і не маглі ўразумець, што такое адбудзецца праз 26 гадоў. Яно адбылося. Але былі разумныя такія людзі, якія тады бачылі, што можа ўсё быць, глядзіце, каго вы прыводзіце, людзі. Але былі савецкія людзі, тыя часы ў асноўным. Яны былі, проста яшчэ пракамуністычныя, прасаўковыя, пра ўсё, адтуль усё. Гэтая маса людзей, азлобленых, аглобленых, яна не бачыла ніякой свабоды. Вынік такой. Яна не бачыла ні лепшай долі. Яна не бачыла гэтых каштоўнасцях заходняга свету, які быў за вялікім дротам, разумееце? Мы кожны час за дротам жылі. Мы нічога не бачылі. І гэта прапаганда зрабіла сваю страшную справу. Таму што нават мой дзед, зноwu я вяртаюся, ён па ночах слухаў радыё «Свабода». Я да вочы было вылуплю. Як так, дзеда, што? Ён ціха, щоб ніхто не чуў, включаў гэту радыёлу старенькую і слухаў. І то не толькі прадзед, і таксама дзед мой. Той, що з вайны прыйшоў. Ніхто ж баяліся, таму што, не дай Божа, пачуеш, што яны слухаюць. Яны ведалі ў гэту праўду, яны жылі ў іншыя часы. Пойміце гэта. Яны жылі до вайны. Яны жылі свабодна. Яны мелі ўсё сваю гаспадарку. Ніхто нічога не адбіраў. А тут прыйшлі Маузера пад вуха, ідзі ў калхоз і забралі ўсё. Таму, што яны тады маглі зрабіць? Таму што сістэма страшэнная перамалола судьбы самых такіх, а іх нічога не засталося. Каля якой-небудзь стрэльбе ахотнічай, мышлівай стрэльбе там з драбавіка. Усё. Астальныя былі заляканыя, запуганы. Тож і іх ніхто не слухаў. Дітки, дурні, ви каже, дурні колись. Невже ж ви нічого не розумієте? Але ще прийде, казав Чес, ще прийде Чес, прийдуть, ото я все пропаде, все то я згинуть.
повернеться, каже, воля. Ви будете іншими, тільки я вже до тих часів не дожую, а то я відаю, каже. Шкода, що так буде, шкода. Ще ви не раз мене вспом'ятаєте. Вони, дід так прадід казав, і дід мій казав. І другий ще батько так само, бо я прадіда по батьківській лінії не знав, не бачив, він ще вмерший, в мене навіть не було мого прадіда. Каже, так воно буде, побачите, волю не задушиш, вона ще повернеться. І вона буде, як птах, каже, свободно летати. І тоді, каже, перевернеться світ, ми вернемося знов до своїх, каже, як то він казав, таке, ну, не то що слово джерел, ну як істочників, як такі слова, я навіть не запам'ятав, як він казав, бо тому що в нашій Берестейщині ще були такі слова, які просто вони згублені. І усе так і здарилося. Пройшло, але занадто вельми много годов, коли ёсць зараз вялікі попыт на гэтую свобода, так сказать, мыслі. Рано чи позна гэты дыктатар знясецца. Ён утрымаецца, можа яшчэ нават 5 гадоў, не ведаю, можа 3 гады, можа яшчэ, тому што бачыце, што зараз робіцца. Ён заганьбіў гэту свабоду, ён гэтай сістэмай зрабіў сістэмай самых адвратных людзей прывёў да ўлады. Самых паганых, самых нічтожных, гадкіх, тому що людзі, напрыклад, такія, як вы, як мы, я не змог бы ніколі служыць гэтай, потому что я падпарадны. Ну, честный, парадочный человек, няхай так. Не могу я служить таким негодяем. Я буду вечно бунтовать, я не буду ніколи згодны. І тому у наших людей полно таких. Выходят, глядите, вы только зайдите у сетки, все вас ясно. Кольки за Лукашенку там, а кольки супротив. Яны валяць просто по чорному. Спас такая, тому що правда усюди буде правдой. І што ён сабе думае? Для мяне ён сатана, дьявол, просто дьявол. Гэты чалавек дарваўся, і яго страшэнны лёс. Ну, дажывеце, убачыце, тому што ўсе дыктатары ў іншых краінах страшна скончылі. Але колькі яны бяды зрабілі? Колькі яны зрабілі? Гэта вам не сінгапурскі прэзідэнт. Так. Гэта вам не дыктатар, няхай будзе Амано, які і было там, як іх называюць, ну, не диктаторское государство, не демократичное, ну, няхай, монархічнае, да, монархія Аман. Але яна зрабіла багатых людзей. Ён дбаў, ён як сваіх сыноў, як сваіх дзяцей, шанаваў сваіх людзей, свайго панства. А гэты што шануе? Што ён робіць? Тысячы выганяе на парад. Для того, каб, бачыце, сваю гэту дур, свой психоз подставить под страх смерти тысячи людей. Коронавирусу его няма, гинуть тысячи. Сегодня 22 тысячи с копейками уже официальные данные, 941 знов, 22 заболевших и сотни-две сгинувших. И что? Ничего, все добро, ерунда, все там, ну ничего, сгине хоть 10, 20 нават тысяч. Кто? Пенсионеры, слабшие. Яму начхаць на гэтых людзей. За каждага чалавека трэба дбаць, за каждую, таму што гэта жыццё. Максімальна, няхай горш трошки будзе, няхай горш будзе там жыць, няхай эканоміка трошки пагоршыцца ў усім свеце. Але галоўнае, гэта наша жыццё. Нічого даражэй няма. Як она адносіцца? Людзі сёння разумеюць. Таму для гэта вар'ят. Вар'ят. Я не буду ее там проклинать, не буду там яшчэ, яго уже и так прокляли люди. Так. Тысячами. То его лёс страшэнны. У маім разуменні я могу сравнить его со Сталиным, с Гитлером. Вы мне меньшей, зараз, конечно, так, нагадали, ну, давайте якимсь... трошки знову там повернемся до гісторії, і я, ведаеце, я провожу заўсёды такую аналогію, што вось гэтыя, ну, недалюдзі, я іх не рахую людзьмі, гэта недачалавекі, гэта людзі з хворай галавой, якім трэба ў іншых месцах быць, насправдзе, таму што тое зараз, што я чую ад афіцыйных ЗМІ, вось гэтыя ўсе выпады ў бок медыкаў нашых, у бок людзей, якія альбо тоўсты, альбо тонкі. Разумееце, я памятаю, Гітлер, мы ведаем як, закончыў. Сталін
хто не ведае, просто паглядзіце, зараз гэта ўжо адчыненая інфармацыя. Я калі прачытала «Сабакі сабацкае жыццё», разумееце? Абассаны, ён прылежаў некалькі часоў, да яго баяліся падыходзіць, таму што ведалі, што калі нешта адбудзецца, калі яму альбо горш стане, альбо нешта яшчэ, яны проста на плаху пойдуць. Ён нікаго не жалеў, ён не ведаў, што такое жыццё, ён не рахаваў жыццё за жыццё. Я кажу, той як Сталін, насправді, я зараз гэтым ватным, калі кажу, яны Сталін загінуў, як герой, я кажу, так, як герой абассаны 8 гадзін прылежаў. Да яго ніхто не падыходзіў. Дактароў не маглі падпусціць, таму што думалі, яму нейкую фігню падсыпяць. Канешне, вось такі любімы вождь быў, разумееце? А потым Чаушэску, то бок, Каддафі, гэта ж усё, разумееце, гэта ж 90% людзей галасавала за іх. На што ён разрахоўвае? Аддай уладу, адыдзі ад улады, пакуль ёсць магчымасць гэта зрабіць мірна. Каб ніхто не... Мы з вамі звычайныя людзі, нам да яго, насправді не дайсці, таму што там такая армада стаіць аховы, больш за 3000 чалавек, якія дбаюць за яго спакой у сне. Але, розум, што людзям блізка, якія да яго знаходзяцца, што ім то таксама вось гэта ўсё здесь сядзіць. Няўжо ён гэтага не разумее? Яму прапанавалі мірна адыдзі, зрабіць чэсныя выбары, дай магчымасць людзям самастойна абіраць. Я не страдаю стадным інстынктам. Мне не трэба казаць, за каго я павінна галасаваць. Я адчыню крыніцы, пачытаю пра чалавека, дазнаюся пра яго максімальна больш, што мне трэба, і сама вырашу, ці патрэбен мне такой кіраўнік дзяржавы альбо не. Кіраўнік дзяржавы для мяне гэта менеджер, якой жыве за мае падаткі, ні больш, ні менш. А я выкарыстоўваю час ад часу тое, што надае мне дзяржава, зноў жа ж такі за мае грошы. Разумееце, калі кажуць, медыцына бескаштоўная, халера, дзе ж яна бескаштоўная, калі ў нас кожны, хто надае працу, да нядаўняга часу і індывідуальныя прадпрымальнікі, якія не працавалі, яны таксама сплочвалі ў фонды узносы. Ён не разумее, што вось, можна капаць, але калі пойдзе праз край, будзе страшэнная сітуацыя. Тое, што мы бачым зараз, гэта вынік яго працы. Людзі ўжо проста немагчыма. Разумееце, Анатолій Іванович, наступная ўжо стадыя Беларусі гэта татальны голад, таму што ў нас няма грошаў. Мы краіна мы чамусьці за 26 год не напрацавалі сабе як еўрапейцы. Зараз таксама, ведаеце, па телеку там вельмі ганбят, што еўрапейцы нікому не дапамагаюць. Адкрытыя крыніцы, адчыненыя крыніцы. Італіі там Нямецчына перадала столькі, Чэхія перадала столькі. Яны адзін аднаго падтрымваюць. Трэба вам, як зараз мы з вамі робім. Я сабрала данаты, трэба ў Цярнопаль, накіроўваю Цярнопаль. Зараз Цярнопаль забяспечаны, трэба ў Харкаў, будзем накіроўваць у Харкаў. То есть там гэта працуе. Здесь чаму гэта не працуе? Наступны... Не, я насправді кажу. Я просто бачу, што наступны крок. Зараз эканоміка светавая, яна падае. І тое, што будзе адбывацца ў Беларусі, гэта татальны голад. У нас будзе яшчэ адзін галадамор. Я амаль упэўнена ў гэтым. Грошаў у нас няма. Дапамога з боку не прыйдзе. Расіянцы адмовіліся, яны парад гэта не прасцяць, таму што як гэта беларусы правелі, а мы не правелі. З дзедам на палкі на балкон выходзілі. Чым ён думае? Вось прайдуць гэтыя, умоўна, я спадзяюся, не прайдуць, мы ўсё зробім для таго, каб 9 жніўня гэтыя фальсіфікацыі не прайшлі як заўсёды. Вось што ён мяркуе адбудзецца праз 3 месяцы. Вось на ваш конт, што вы думаеце? Што ён думае праз 3 месяцы, як ён бачыць сваё жыццё? Вось якая Беларусь будзе праз 3 месяцы? Так, дзякую. Я яго не лічу нармальным чалавекам. Першае, я не магу нават уявіць, што ён можа думаць, таму што ён для мяне ненармальны. Як шэры кот казаў, яго мазаічная псіхапатыя. Што можа мазаічны псіхапат думаць? Я проста не ведаю, што ён думае, таму што для таго, каб яго было ўсё штосьці чалавечае, яно можна было прадказаць папросту.
А які ён сам по себе, я не ведаю. Это яму казаў, тот дьявол для мяне сатана, што ў яго ў галаве невядома. Ну, канешне, ён хітручы, ён не дурны, не скажеш, што ён дурань, ён хітручы прэс. У каго ён уядаўся? Ну, мабыць, усе гэта такія дрэнныя рысы характару у яго все забраліся. І ён дарваўся да ўлады. Да ўлады дарваецца якраз такія. Яго была, мабыць, мэта страшэнная. Тут ты скажаш, яго моц, там яшчэ чого-то дастаткова моцна, але ўсё, ён создаў гэту сістэму, таму што добра разумеў, што ведае добра, як то кажа, чалавека. Усё яго паскудства, яго падлючыя старонкі, і ўсе моманты такія падлючыя. І таму ён за тыя часы гэтых людзей усіх пазбіраў вакол сабе, таму што ён, што і казаў, создам гэтую сістэму, а вы будете, галоўнае, мяне ахоўваць, берагчы, а я вам дам усё для жыцця. І он гэта выконваў, і зараз выконвае, таму што гэтыя все людзі тоже не самага высокага маральнага ўзроста, чалавечых разуменняў. Яны забраліся вакол яго, усе дакупы. І яны твараць гэта зло, таму што ў усём свеце, ну як кажуць, людзі гэта быдла, гэта халопы, а яны сябе возвялі ў ранг вышэйшы. Таму гэтыя халопы, не трэба ім асабліва нічога ведаць, не трэба іх навучаць, не трэба там даваць якісь маральныя прыярытэты, там дабрату, усё остальное выконваць. Галоўнае даць, каб яны бачылі, што штосьці даюць. Як то кажуць, народ, кінуць костку. І дзе-нідзе на той костцы можа быць як кусочак мяса. Вось, то лепш придушыць зноў. То есть ён вар'іруе тым сазнанием іхнім, сазнанием. Як па-беларускі сазнанне будзе, ну, трэба яшчэ падумаць. Няхай так будзе. Я не ведаю так. Ну, сознанием. Трэба управлять сознанием, таму што, ну, так робіцца ў усім свеце. І гэта несправядлівасць ёсць у кругом, і ў захадзе, і ў Амерыцы, у кругом. Усе хочуць дарвацца да ўлады. Як толькі дарваецца да ўлады, зведаюць, што з чалавекам робіцца. О, зараз любога вазьмі чалавека, што робіцца? Як ён не вельмі такі моцны духоўна, не вельмі там чалавечымі якасцямі абладае, яму дай $1 мільён, $2 мільёна і адразу, напрыклад, ну хай 100 тысяч доляраў і кала сістэмы. І што рабіць? Вот такую паставілі крэску. Альбо будзеш кала сістэмы, будзеш гаўкаць пад сістэму, будзеш бараніць, альбо будзеш знішчаны і будзеш в калхозе на трактары ездзіць. І будзеце пінаць усе, будзеш гаўне. Што лепш? От як на вагу. І таму я такія людзей, ён сябе выбірае. Тыя, якія ўсё-такі аддадуцца за грошы. Таму што бачце, што ў свеце робіцца. Недарам мудрыя казалі, самае страшэннае зло, якое чалавек зрабіў, прыдумаў, гэта грошы. Яны робляць яго рабом, слабога на голову. Але ёсць нармальныя людзі, калі ніколі не падпадуць, таму што яны могуць стрымлівацца. Яны ведаюць, гэта галоўнае заставацца чалавека і тварыць добро. Таму нават у рэлігіі, скрозь у Бібліі гаворыцца, будь добрым. Нават такія моманты я тоже калісьці не разумеў, як ударылі цябе па адной стороне, а ты падстаў другую. Таму што якой вынік? Таму што як ударыць хтосьці, ён сразу хоча побачыць у вас альбо страх, альбо боль, альбо злобу, што вы там кінецеся на другого. А так, если он поставіць друга, ён становіцца збянтэжаны. А што такое? Чаму? Вот? Ён пачынае задаваць пытанні. Точно так само наша супольнасць, наши людзі адпавядаюць на гэта. Альбо страх, альбо злобу. А тое, што як на другі, тому що такі простыя навіть рэлігійныя каштоўнасці, які заложены навіть у гэтых мудрасцях чалавечых за тысячагоддзі, яны настолькі на самай справе мудрыя, але гэта нідзе не вастребавана. Яка можа быць рэлігія? Глядзіце, якія папы, на чым яны ездзяць? Яны дояць тых людзей, дураць головы, будуюць тысячы новых царквоў. І гэта ўсё становіцца бізнесам.
попросту бізнесам, зараблянням грошей. Тому що гроші правять бал на нашій землі. Усьо, більш нічого. А є ще вищей гроші. Це влада. То, що гэтыя людзі хочуць выйсці дзесьці ва ўладу і кіраваць другімі людзьмі, кіраваць імі судьбамі. Во што страшэннае. Таму ён страшэнны власталюбец. Штосьці там недармальнае якось, можа, у дзяцінстве яго было. Можа, ён і бацьку не бачыў ніколі за таго азлобленасць. Можа, гэта трэба разбірацца псіхолагам, якімсь яшчэ, каб разабраць на кусочкі. Думаеце, тое не рабілі? Канешне ж, рабілі. Мабыць, поўная такая карціна зложана гэтага чалавека, псіхалагічная. Але там яшчэ тых плямаў белых невядома, таму што гэтыя выбрыкі, гэтыя непаразуменні, якія выкідвае, і ўсё больш і больш нагадваюць старческі маразм. Што такое маразм? Это непрадказанае выяўленне псіхалагічнае яго. І ўсё вельмі похожа на старческі маразм. Таму што крышу яго, як такая, дах зносіць. Мы сёння ўчапіліся зараз у Лукашэнку. Ну таму што гэта выбары зноў. Ніхто не хоча, каб ён зноў прыходзіў да ўлады і рабіў з нашай краіны то, што ён рабіў гэты 26 гадоў. За ты 26 гадоў мы маглі бы жыць не горш польскі. Аддалі бы толькі людзям сапраўдным, разумным на 4 гады. Через 4 гады трэба змена ўлады. Не трэба, щоб гэтыя чыноўнікі, глядзіце на Швейцарыю. Не мае выхаду ніякага. Цэнтры Еўропы, і мы таксама, было ніякіх граніц не было. У нас разумныя людзі. У нас можна таксама было зрабіць не горш, як іх. Поўна такіх краін, якія можа, Славакію, Чэхію, усе. Аўстрія таксама не мае якого выхада да мора. Якая Аўстрія? Адны горы, там нічога няма. Як яна жыве? А ў нас усё є. Лясы, палі, рэкі, чысціня, добрыя людзі, таленавітыя. Але глядзіце, яму выгадна, каб гэтых людзей зрабіць быдлам. Быдлам, запалоханым быдлам, які нават не мае сваёй адпаведнасці ніякай, не можа слова сказаць супраціў, бо выгадаваны. Разумееце, які ён гадкі, паскудны чалавек нашаў. Наколькі ён не любіць нас, беларусаў. І мы зноў павінны давяраць яму владу, і яшчэ сабраў гэту сістэму. Для мяне гэтыя менты, паганцы, самае што не на ёсць. Там ёсць, я не кажу, што разумныя людзі. Яны ўлезлі ў тую сістэму. І, як кажуць, яны заложнікамі. Для мяне ўсё. Ніякіх заложнікаў не адбывае. І раз ты узяўся туды і служыш, за што? За каштоўнасці, за грашы, за места, за кватэру, за то, што прыярытэты якісь у цябе там ёсць і ўсё астатняе. Раз ты ўлез у гэтую сістэму, іх лукашэнкаўскую, ты ўжо адпаведны, таму што ў тваей сілы гэту сістэму зрабіць чалавечай. Таксама вайсковыя, я тоже не разумею іх, таксама кагебісты. Ну там же не дурні сядзяць гэтыя КГБ, чэкісты, але самых чалавечых яны збеглі з тантон, яны не могуць там утрымацца. Яны даўно уже 20-25 гадоў з тых часоў збеглі. Захаренка, що вас, глядзіце, генерал унутраных спраў, часнейшы чалавек, што з ім зрабілі. Бачыце, што? Яны ідуць на страшныя преступлення. Яны забіваюць людзей. І хоць бы што. І наша людскасць, наша беларуская, праглынулі, таму што гэтую быдламасу, так званую, зрабілі. Я не кажу, што быдламаса ўся наша насельніцтва. Не, але добрая, вялікая частка, тому що не думаюць нічога аб будучыні сваіх дзяцей. Яны думаюць, як бы сваіх дзяцей выкарміць і дарвацца, щоб яны да карыта дарваліся. І ўсё, кумаўство, там. Тому що прагніўшая сістэма. Яна проста заразна, яна страшэнная, яна не чалавечая, яна будзе зноў пладзіць гэта паскудства. І яно будзе, як кажуць, вастрэбавана. Таму зараз выбары лёгка выйграе ён. І як бы вы не ўзывалі да яго параднасці, да чалавечнасці, да ўсяго, нічога не адбудзецца, яны вас слухаць не будуць, яны нават маладыя будуць палкамі слупцаваць
потому что яны не здадуць сваіх пазіцый тому просто так. Але ў нас есть другая частка людзей, якія прачынаюцца. І што яны могуць, як то кажуць народы, адмарозіць, невядома. Таму што ўсігда, разумееце, ёсць такое паняцце, вы бераце трасціну у руки, вы ее гнеце, и она после трэсне. Рано ці позна трэсне. Таксама і кусок сталю, нават сталёвага прута. Як бы вы яго не гнулі, ён таксама трэсне. Ён рано ці позна. Любога дрота туды-сюды ён зламаецца. Доску возьмеце, усё зламаецца, усё мае свой мер прочнасці. Таксама можна быць з чалавечай нашай беларускім нашым народам. Не можна яго ламаць і напрагаць на так сильно. Таму що трэсне. А як трэсне, пакуль нашы людзі галасуюць халадзільнікамі, і што зараз цікава, я зараз вельмі сцежу, таму што ў мяне першая адукацыя гэта банкаўская справа, і я зараз сцежу, таму што я ведаю, якія фінансавыя рэгулятары будуць вось такую сацыяльную бяспеку забяспечваць. І я сцежу за беларускай банкаўскай сістэмай, каб пабачыць, як яны будуць нівеліраваць гэтыя выбухі сацыяльныя. Вы ж ведаеце, што Беларусь закрэдытаваная краіна. У нас людзі не зарабляюць. То бок, насправдзе я бачу тое, што людзі жывуць ад зарплатні да зарплатні, але калі яны хочуць купіць сабе альбо новую вопратку, альбо новы абутак, альбо новую тэхніку, яны куды ідуць? За крэдытам. То бок, зараз мы бачым, у нас у Беларусі існуе карта халва, усе ведаюць, яна для чаго? Яна для ежы. То бок у нас ежу людзі, што тут скрываць, бяруць у крэдыт. То бок яны ідуць у краму, там, я не ведаю, рассрочкі месяц, два, то бок, нейкі тэрмін яны пра рассрочку. Зараз у мяне адчынены рахунак іпэшны ў гэтым банке. Самае смешнае, Анатолий Иванович, мне прыйшла смс-ка, што цяпер я за послугі ЖКУ могу сплочваць вось гэтай картай халва, то бок у рассрочку карыстацца, прабачце, сваёй кватэрай. То бок, звычайныя, вось гэтыя плацёжкі за кватэру, якія прыходзяць, я магу ўжо браць у рассрочку. Гэта адзін момант, і другі момант, зараз мне прыйшло паведамленне, што калі ёсць крэдыт, яны по заяўленню, калі ты звольнен, калі цябе звальнілі, альбо ты страціў працу, 2 месяцы яны даюць, гэта не рассрочка, а гэта яны дазваляюць не сплочваць крэдыт, але потым праз 2 месяцы, як я зразумела, ты поўнасцю ўсю гэтую суму, якая накапіла за гэты тэрмін, сплочваеш. То бок, вось такім чынам зараз беларусам прапануюць не эканамічную сітуацыю палепшыць, чтобы людзі маглі сабе нешта прыдбаць. Мы ведаем, што ў гэтым годзе, што самае цікавае, грошы, якія адкладалі людзі на паездкі ў іншыя краіны, яны зараз у Беларусі будуць, таму што ніхто нікуды выехаць не можа, і звычайна, канешне, людзі будуць вось гэтыя кошты тут пакідаць. Банкаўская сістэма, яна не прапануе новы фінансавы прадукт. Яна прапануе яшчэ больш паглыблена ў гэтых крэдытах проста патануць. Калі патоне Беларусь у крэдытах, вы ведаеце, зараз прадпрыемцам сказалі, вы не можаце ФСЗН сплочваць, што тады ФСЗН прыйдзе да вас дадому. То бок ён будзе апісваць вашыя тэлевізары, ён будзе апісваць вашыя кватэры, то бок ён будзе ўсё роўна забіраць. Ёсць у цябе магчымасць плаціць, няма у цябе такой магчымасці. Наступны крок, звычайны грамадзянін Беларусі, якой зараз нахапаецца крэдытаў. Я не так даўно казала, не рабіце зараз рамонты, не купляйце сабе телекі, якія вам нафіг не патрэбны, не купляйце халадосы, яны вам таксама не патрэбны. Зараз трэба максімальна вытрымаць вось гэты тэрмін крызісны, таму што грошаў у краіне не будзе, працы ў краіне не будзе, магчымасці зарабляць таксама не будзе, таму што зараз пойдзе вельмі вялікая хваля, калі будуць зачыняцца ІП, таму што ІП дапамогі з боку дзяржавы не атрымалі, а існаваць яны фізічна не могуць. Асабліва тыя, хто сплочвае арэнду і іншыя нейкія рахункі павінен гасіць.
І што рэагуе, як рэагуе банкаўская сістэма? Яна не ідзе з дапамогай, яна кажа, добра, бярыце яшчэ больш крэдытаў, мы вам гэтую рассрочку зробім больш, бярыце кватэру ў крэдыты, камуналку, не кватэру, а камуналку ў крэдыт. Ежа ў крэдыт, камуналка ў крэдыт, вопратка ў крэдыт, усё ў крэдыт. Яны потым прыйдуць апісваць вашу маёмасць. Проста, я гэта бачу, Анатолій Іванович, вось такім чынам. То есть, усё тое, што вы купілі ў крэдыт, які павіс на вас, будзе проста апісана. Але, ну, тут таксама. Мне ў галаве не ўкладаецца. Ведаеце, я Беларусь праз 3 месяцы бачу у такой бядзе, і калі мы не зменім нешта, што зараз у нас, то бок не дадзім магчымасць іншым краінам нам дапамагаць. Паглядзіце, мы за парад заплацілі 60 мільёнаў еўра. Гэта тая дапамога, якая павінна была прыйсці ў Беларусь, калі б мы увелі абмежаванні, каб людзі не гінулі. Ён, прабачце мне мою французскую, паскуда, ён мала таго, што людзей знішваць прадоўжвае, дык ён яшчэ і ад дапамогі адмовіўся. Ну як гэта не генацыд? 100% генацыд народу. Для чаго ён гэта робіць, я не разумею. Так, страшэнна. Я не хачу ўжо больш пра яго, ён абрыдаў. Давайте, можа, перайдзем зараз наступную тэму, таму што ўжо гэта гаварыць, абгаворваць, гэта тэма будзе. Так, Все людзі добра разумеюць, не горш нас. Я хацеў бы трошки так павольна перайсці новы такі фармат трошачкі. Давайте скажам, якія зараз падзеі. Напрыклад, на сённяшні дзень, напрыклад, у Беларусі. Вот я пачну, канешне, самай балючай тэмы для того, што гэта вялікая небяспека нашым людзям, якія былі там тысячамі, таму могуць у большай колькасці выяўляцца гэтыя захворванні COVID-19. Вось, дастанецца і ў людзям. Я не кажу, што яны разумныя, яны просто ёсць там вайсковыя якіх, яны заложнікі, яны не ўсе там прапаленыя ватнікі, негадзяі і ўсё. Гэта людзі. Яны, можа, заблытаныя. Усіх людзей мусова шкадаваць. Бо сам па сабе я такая натура, ну шкода, ну дурань. Возьми нормальную тебе голову, включи мозг, і ты станеш... Усё зависит от твоего мозга. Что там запрограммовали тебе на дурня. На дурня, і ўсё, гэта просто жах якийсь. Я нават так, момант, зараз у меня зляцеў ОБС. Зараз продовжуйте, так, я попрошу давайте вас. Я пакуль агучу навіны астаннія, якія дадае. Зараз я карыстуюсь вельмі уважліва, сцежу за тым, што піша Вясна, там што гэта незалежная наша юрыдычная дапамога, то бок Вясна, яна апазіцыйная, я не могу нават сказаць, што яна апазіцыю вось падтрымвае. Яна вымушана падтрымваць апазіцыю. Таму што без Вясны нам вельмі было бы складана. Яна сплочвае штрафы за актывістаў, якія трапілі пад рэпрэсіі. Яна сцежыць за... Ну, гэта нашыя праваабаронцы. Я ім вельмі давяраю, і таму сёння Вясна пісала ў 9 гадзін ранку, што апошнія 2 дні за суткі адправілі мінімум 17 чалавек. На суткі, прабачце, на сотні. Просяць падтрымаць іх паштоўкамі. Трэба будзе зрабіць, калі будзе час, зноў-такі, столькі спраў, Анатолій Іванович. Ведаеце, я просто не паспяваю зусім сцежыць і ўсё рабіць. Трэба будзе рабіць паштоўкі, як мы зімой рабілі, то бок, ну, мы там просто стопкамі нашым сябрам, нашым актывістам і людзям звычайным накіроўвалі лісты, таму прапаную усім беларусам, якія мяне зараз глядзяць. Яшчэ пра навіны, вяртайцеся пра навіны, асабліва зараз пра тое, ну, трэба хоць колькі нас, як доўга будзе прадоўжацца нашы вячоркі, але трэба навіны сказаць. Я б хацеў такі сёння фармат. Я яшчэ прадоўжу, зляцела ўсё-такі у мяне. ОБС зноў запусціўся, дай Божа, я ўжо думаю, бачце, у мяне 2 гады, яшчэ раз нагадваю, даволі такі моцны, крэпкі быў, а зараз за тыя часы, ну, ніякі не вытрымывае гэтыя праграмы. Вось такія, ну што зробіш? Оксаночка, не хапае сродкаў, чтобы купіць, таму што гэта даволі такі складана зараз знайсці такія грошы, купіць гэты працэс, абнавіць усе гэтыя сістэмы, ну што. Вот, я хочу павярнуцца да навін. Так, навіны. Число, зараз я добренько,
буквально, а потім ви. Я тільки одну сторонку, давайте, а потім ви на другу переключитеся. Окей. Які? Наконт того, що я повернуся, наконт того, що велика погроза гэтым, що люди даволі неразумно аднясліся да гэта. Ну, пашлі на парад, ну, але яны пад пагрозу ставяць сваё жыццё і жыццё сваіх блізкіх. Таму што ведаеце, што 12, можа 15, можа і 30 дзён быць там гэты перыяд, калі ніякіх выпадкаў вроде са здароўя, а вы я яшчэ без масак ходзяць, ну як жа ж так можа быць, ну як жа ж так не берагчы здароўе. І зноў 22 000 больш за гэтую добу забалеўшых людзей. Гэта наколькі больш, чым, напрыклад, ва ўкраіне, у Польшы, якія дбалі за гэты момант. Ну я кажу, самае дарагое далей адносіны людзей і сусвету да нашага парада. Ну, все кажуць, Лукашенко здураў, мы аб гэтым казалі. Гэта не беражэ таксама. Купа пытанняў. І яшчэ трэба павярнуцца зараз ваше бачанне да кандыдатаў. Вы ведаеце, што за 75 дзён ён хоча зрабіць вядома што. То есть павінны кандыдаты ў прэзідэнты свае паперы туды прад'явіць усе. А тут сядзіць самы зараз такі папулярны у нас блогер Сергей Ціхановскі, але ён, што цікава, сказаў, што ён будзе прыймаць удзел. Гэта навіна такая праскочыла, што ён будзе прыймаць удзел у выбарчай праграме. То есть ён сваіх людзей туды пашле, і яны як бы ніяк. Гэта законна? Законна. Таму чакаем цікавых падзей. Яшчэ даволі сильна на яго накінуліся. Можа гэта не так, можа не так. Я ведаю кота, шэрага катадзею. Ён плотна з ім судзейнічае. Ён яго ведае. Ён бачыў, як ён чалавек. Таму што гаворыць, што гэта занадта прарасійскі. Таму што ён калісьці там працаваў у Расіі, займаўся якімсь там бізнесам, штосьці там рэкламаваў, і як бы нікога, гэта маскальская, маскоўская. Можа ён агент КДБ, КГБ. Можа, тое, хто я, не беларуская, канешне, КГБ, а расійская, то там называецца, як они. Можа яшчэ, можа такой момантам, што прасунуць свае інтарэсы Расія робіць і ставіць на гэтага. Я не магу сказаць дакладна, што гэта так. Але не верыць там чалавеку, мы ўжо не верылі. Купу людзей калісьці ў сталінскія часы. Тут бачна, нічога агульна паміж Лукашенко і, напрыклад, Сергеем Ціхановскім я папросту не бачу. Ну не бачу. Ён дае мажлівасць размаўляць беларусам, казаць аб сваёй праўдзе. Лукашенко ў тыя часы сабе так не вёў. І блізка нават. Ён даволі чэсны, празрачны чалавек. Ён на самай справе хоча. Далі пытаецца, дзе ён столькі грашоў набраў туды-сюды. І казалі не разу, ён прыйшлось прадаць себе. А який сэнс? Мол, прадаць гэта, навошта яму гэта трэба было? Ну, у яго такая пазіцыя. Такая, як і у вас. Чаго вы сядзіце, тут робіце стрымы? Чаго купа блогераў? Чаго яны сядзяць за краты? Чаго шэры кот? Што яму няма што рабіць? Ён такі лёс, таму што гэта сумленнае трэба. Першае, самае загоднае, галоўнае, знесці гэтага чорта з улады. Гэта таракана прыхлопнуць, недарам кажуць уже, потому что людзі уже смела. 2 гады таму назад попробуй ты скажи, таракан яшчэ. Ён сам боится, ён ведае, что нельзя так ціснуць. Ён заране садзіць за краты на 5-6 гадоў, то что ён зрабіў з северынцам, там са Статкевічам, якія сядзелі. Купа гадоў. За что? За свабоду, за вольнамыслие. Гэтага ён боится, потому что ён разумею, Расія яго падтрымліваць не будзе, грошей няма. Не да Лукашэнкі зараз, яны адцягнуць на другі срок, таму што нават Путін там невядома, што з ім адбудзецца, там тоже не становішча. Далей і Захад націсне. Захад можа так зрабіць яму, што ні бензіну ён туды не купіць, ні яшчэ нічого, і пабяжыць да Путіна. Ён ведае, што ён не пабяжыць да Путіна, потому што ён Путіну таму не нужен ніяк. На губернатарства я не згодны. Ён будзе зноў еліць, ён будзе на 2-3 стульцях сядзець, як жа выкручвацца, як ён будзе гэта рабіць.
Я просто не ведаю, але будзе лезці ва ўладу, таму што згубіць яму ўладу равназначна, ён так думае, мысліць, гэта яму смерць. Хаця на самай справе, як ён павёў бы сябе як чалавек сумленны, што б ён зрабіў? Прыйшоў, нават як Ельцын, прымітыўна так, набухаўся там ці што, прыйшоў, знаеце, што пакаяўся, гэта вялікае пакаянне, гэта проста дар Божы. Я чытаю так, лічу так. Пакаянне гэта дай. Прыйшоў бы, не трэба падаць на калені, сеў бы перад тэлевізорам. Людзі, моя даражэнькая, моя беларусы, я павінен перад вами. Я нарабіў, но я хацеў як лепей. Гэта было маё бачанне, каб зрабіць вас лепшым. Слухайте, зараз вы момент, дайце даговору. Я разумею, гэта бачанне, я по-свойму кажу, як чалавек разумны. Я бачу, што зрабіў, я складаю, і яго людзі бы на самесах, прасці, і ён бы застаўся гражданін, і ніхто б яго не паліў, не зганьбіў, нічого, ціханька бы сабе дажыў свае гады. Не падобалася, яго разумелі бы і у Еўропе. Пакаяўся, і еўрапейцы б яго прасцілі. Канешне, не прасцілі б яго расіяне. Не, адразу, не за што. Ён здаў бы па іхніх вочах, таму еўрапейцы бы яго прасцілі да якогось, як ён зрабіў. За то, што ён толькі забіў колькі людзей, гэта быў бы суд. Ну як бы там вырашылі, невядома, но зато было правільна. А як ты б застаўся ў Беларусі, людзі бы цябе разумелі, таму што ты вольна аддаў бы ўладу і зрабіў бы вялікае дабро для беларуса. Усе это нормальны выхад для чалавека, нормальны. І ты б маў бы вялікую нават пашану, што ты па-чалавечы зрабіў, даў волю. Ён же гэтага не зробіць, бо ён сатана. Ён зноў палезе ў ўладу і будзе там рабіць, пака яго не парвуць на кускі, пака кішкі, як то кажуць, не будзе болтацца дзесь там на дрэвах. Альбо павесяць, альбо зарэжуць, альбо спаляць, парвуць просто на траскі, потому што гэтыя асколкі, гэтыя трасціны, яны будуць занадта гострыя. Яны зробяць сваю справу. Ён што робіць? І знесуць, гэта сістэма. Ну што такое сістэма? Яна будзе служыць, яны ж перафарбуюцца. Прыйдуць другі, але такога не будзе. Там нармальныя людзі, усё, гэта раней было схована. А зараз усе даныя ў інтэрнэце, у сетках. Все, що ти зробив, гад, у тебе все зло, якое ти зробив людям, усё вспам'ятається. Тому ти більше не дорвешся до влади. Як прийде нормальна влада, демократична. Тому і був би шанець таки на раз. І наша така задача – це доводити людям. Людям, може, сюди зайдуть навіть і не раз сюди гэтыя спецслужби. Я не лічу, що я нерозумний. Я їх лічу, ну просто дурнями. Тому вам кажу, спецслужби, ну дурні ж ви. Саме, що не на ёсць, не люди. І міліціянти, в основному ті, що служать, ну не люди. І прокурори, усі ті, ви не люди. У вас нічого чоловічого нема. Усё роўна, рано ці позна, вам достанеться. Не на гэтым свеце, як то кажуть, на другім ви будете кипеть у смолі. І то не раз. І вони сміються, нехай сміються. Ніхто там не був, ніхто не бачить. Я, нехай науковець, і то я не можу сказати, що я просто не ведаю. Не ведаю, що таке життя, що таке наша душа, що наша лёс і все остатнє. Я викрутився на своєму лёсе з того свету. Я викрутився то. У меня життя було до того і стало після того. Я був до того ватник, не задумався, не розуміючи. Був як усе. Але як мене лёс рубанув, коли я був на волоске від того свету. Але я виліз. Я не ведаю, що за сила мене витягнула. Я витягнув, чи хтось помог. І усей мир у мене перевернувся. Я став іншим, повністю іншим чоловіком. І я так само жадаю многим людям, щоб люди, ви бачите, щоб люди повернулися і почали думати з головою. Жизнь покуль короткая. Вам не прийдеться другий раз жити у гэтым теле, з гэтым духом. Тому заставайтеся тут людьми, добротой, каб вас тягло ад вас і свяцілася ваши твары добротой і чалавечнасцю. Все будзе здорово. Я каждый раз, у меня такая манера. Толькі до парадку, до добра і до все. Вы можете гэта убачыць. І тому самое дорогое для мяне гэта ваши каментары, якія я чую і читаю
і лічу. Я колькі разоў уже кажу, мне слёзы наварашваюцца, калі я ездзіў па Ўкраіне, і калі людзі мяне пісалі такія словы, которые мне ніхто ніколі не гаворыць за ўсё жыццё. Я іх на самой справе цяну. Гэта самая моя вялікая каштоўнасць. Это вось ваши слова, ваше добро і парадачнасць. І я буду з вами сустракацца, буду з вами гаварыць. Як бы там на мяне не ехалі, як бы мне не абзывалі, я ніколі ні на кого не обижаюся. Ніколі. Як бы ни было. Но гад, паразит, я просто могу только заблокировать и постараться его выкинуть с памяти своей. Потому что навошта вступать с говно. И лежить купа говна, переступи, иди далей. Так. И все. Носа до горы, и полно кветок, яркого сонейка вокруг. И такой пригожуні, и як за мной сегодня веде стрим наша Елена. Все. Золотая девчина, моя дочка по ўзросту. Тому що навіть з мене хлопець старіший на год, старіший, ніж. Тому моя цурочка, донечка. Дякую, Анатолій Іванович. Що тут казати? Мені вельми приємно, що це інше покоління, вона розумна і веде добре стрими. Тому треба таким людям світлим давати і будучину, і надію на то, щоб такі люди були частей. І ми не скончуємо ще. Це просто таке уступлення у середині. Ну, така вже мене, кажу, так не то, що поперла, як наш Василь Інтерхун, така, о, Сайгона знов поперла. Да не поперла, ну рветься з мене так. Ну що я зроблю? Зараз знов так є. Я хочу добро, щоб світилося. І хочу взамін те саме бачити від людей. Тому що добро, я вірю, спасе гэты мир. Так. Мы живем ради добра. Дазвольце мне трошки про Сергея Ціхановскага распавесці з боку маёй прыватнай гісторыі, тому што я яго таксама ведаю. Няхай не так блізка, як шэры кот, то бок я не вандравала з ім па Беларусі. Ну, зразумела, у мяне сітуацыя, калі вандраваць мне можна выключна з дзвюма маімі красавцамі, але зараз гэта немагчыма, таму я сцежу за тым, што адбываецца больш з дому. Але што самае цікавае, Анатолій Іванович, глядзіце, вось у мяне, калі храналогія складаецца, у мяне прыватна для Сергея, ну, падстаў яго, яму не давяраць увогуле ніякіх няма. Я у кампаніі Мікалая Статкевіча. Усе ведаюць, я ніколі ад гэтага не адыходзіла, я заўсёды кажу, я з'яўляюся яго актывістам. Глядзіце, калі праходзілі падзеі ў снежні месяцы, ну, ведаем, што былі плошчы, мы побач працавалі, гэта была праца наша. У мяне свая камера, у Сергея свая камера. Мы адзін з адным стаялі побач і вели стрымы. То бок ён працаваў з сваёй аўдыторыяй, я працавала за сваёй аўдыторыяй. І хто глядзеў мае стрымы з плошчы, бачылі, што я прычапілася да ватніка, якой стаяў з плякатам, што Беларусь і Расія гэта адзіная дзяржава, і толькі з імі, і толькі і без іх ніяк. Я пачала з ім спрэчку. Сергей у гэты час быў на плошчы, і ён пабачыў, што ў мяне нейкая праблема з гэтым чалавекам, і ён прыбяжаў проста, ну, трэба было бачыць, ён, ну, цэленапраўлена да мяне ішоў, і ён спрабаваў мяне адцягнуць, таму што ён разумеў, што за мной стаяць ціхары, менты, і са мной нешта можа адбыцца. І ён пачаў з ім сам размаўляць, то бок, ведаеце, як чалавек, мужчына, то бок, дзяўчынка, адыдзі, я сам тут зараз буду разбірацца. І ад яго я прыватна, гэта зафіксавана на камеры, гэта зафіксавана ў маіх стрымах, у яго стрымах. То бок, ну, перагартаць гэтую гісторыю няма сэнсу, таму што ёсць пацверджанне візуальнае і аўдыа. Ён казаў на камеру, калі учора было пытанне да шэрага кота, што ён мяркуе, ён сказаў, мы будзем з вами сябраваць, але ў рамках суседства. Вы ў сваёй краіне, а мы ў сваёй краіне. Нам не трэба аб'ядноўвацца, мы незалежная дзяржава, мы незалежная краіна, і сэнсу аб'ядноўвацца няма. Ён быў на плошчы і падтрымваў рух супраць інтэграцыі, і я нагадаю, 15 сотняў, якія ён зараз сядзіць, гэта роўна за тое, што ён здымаў падзеі, якія адбываліся ў снежні месяцы. Вось гэта яго дагнаў суд, якой адбыўся, альбо напэўна, ў студзені гэтыя суды праходзілі па ім. То бок ён зараз адпавядае за тыя словы, якія ён казаў некалькі месяцаў таму. Гэта першая сітуацыя. Другая сітуацыя. Сябры, гэта ўсё зафіксавана на камерах, і тут просто, ну, мне дадаваць няма чаго. Калі было інтэрв'ю з Мікалаем Статкевічам, іх было некалькі.
У адным з інтэрв'ю Мікалай Статкевіч прапанаваў Сергею Ціхановскаму далучыцца да нас, да кандыдатаў пратэсту, таму што мы даем магчымасць, мы даем ініцыятыўную групу, да, то бок людзей, якія падпішуцца за выдвижэнне кандыдата. Мы даем інфармацыйную падтрымку. Так, Сергей вельмі, моцна стаіць прыватна на сваіх нагах. То бок гэта не калос на гліняных нагах. У яго вялікая аўдыторыя. Учора, дарэчы, я захадзіла на яго на канал, амаль 150 тысяч падписчикаў. Я зараз да гэтага вярнусь. Чаму я мяркую, што гэта жывыя? Там аккаунтах левых вельмі мала ў яго. 170 тысяч, так. Мабыць, уже 170. Вельмі хутка ён Уже набірае. больше нават. Вельмі хутка набірае канал, таму што вось, з ім здарылася вот такая трагедыя. Што рабіў Сергей пасля таго, як ён выйшаў з кратаў у студзені месяцы? Ён прадоўжыў сваю працу. Ён не адвярнуўся і не сказаў, што я не буду гэта рабіць, рэпрэсійная машына мяне знішчвае. Ён браў інтэрв'ю ў Мікалая Статкевіча, дзе Мікалай Статкевіч падрабязна яму паясніў схему, і як мы сістэмна будзем працаваць з кандыдатамі пратэсту. Навошта яны патрэбны? Кандыдату пратэсту, сябры, не блытайце, выбараў няма, яны не могуць ісці на гэтыя выбары. Але ў іх будзе акно, вось гэтае маленечка акенца. Вельмі маленькі тэрмін, калі яны могуць працаваць як выбар, як кандыдаты ў прэзідэнты, і Сергей таксама будзе выкарыстоўваць гэтую магчымасць, каб збіраць людзей, каб людзі паміж сабой. Мы ж, разумееце, мы ж з вами, давайте аб'ектыўна, размаўляем выключна ў кухні. Вось вы і я збіраемся ў кухні і абмяркоўваем праблемы, якія існуюць у нас. Правільна? Мы даем магчымасць, кандыдаты пратэсту будуць збіраць у рамках выбарчай кампаніі сваіх выбарцаў. У людзей будзе магчымасць паразмаўляць паміж сабой, усе гэтыя праблемы падняць паміж сабой. Мы не заклікаем на нейкія пратэсты, мы не заклікаем на нейкія такія радыкальныя справы, якія вось мы там ляцім і будзем зменяць владу. Не, пазнаёмцеся адзін з адным, і Сергей заўсёды гэта кажа. Знаёмцесь адзін з адным. Чаму ён не дае інтэрв'ю? Звычайна, я яго разумею, таму што я сама не буду даваць інтэрв'ю, таму што потым шматкі яны возьмут. То бок на маім канале ёсць поўная версія інтэрв'ю майго з вами, і людзі могуць паглядзець, як гэта адбывалася на справе, што я казала і ў якім кантэксце. Калі мы рабілі ланцуг памяці, я бачыла, што пішуць пра народную грамаду. Калі мы выходзілі з пікетамі, я бачыла, як пішуць пра народную грамаду. То бок ЗМІ, нават нашы апазіцыйныя ЗМІ паводзяць сябе, на мой погляд, не зовсім карэктна. І па-другое, ёсць мая прыватная гісторыя, калі беларуская ЗМІ апозіцыйная выкарыстоўвала мае высказывання і мае фота, але яно перагарталася. То бок, не цытату бралі, а перапісалі мае словы і іх падалі як на віну. Разумееце? Таму і я разумею Сергея. Таму што яго нарэжуць, нейкія рэчы ўставяць, якія не адпавядаюць. Вы ж разумееце, якой ціск на яго зараз будзе, колькі прапаганды. Зараз усе гэтыя вёдры з лайном, якія існуюць у Беларусі, яны зараз усе на яго абрушацца. Таму што ён, патэнцыйны лідар пратэсту. Давайце аб'ектыўна. Гэта чалавек, які можа вывесці, як Паша Севярынец свайго часу, заклікаў людзей на плошчу. Мы выйшлі, мы былі супраць інтэграцыі, Павел Севярынец таксама, дакладна невядома, ён яшчэ не замовіў, але ёсць прапанова яму таксама станавіцца кандыдатам пратэсту. Вы ж бачыце, што з гэтым адзіным кандыдатам адбылося. Яшчэ ў студзені і ў лютым я казала пра тое, што гэта абсалютна правальная ідэя. Якога бы не абралі адзінага кандыдату, яму свеціць максімум 2% на выбарах. Максімум. І ўсё. І паглядзіце, як праходзілі гэтыя адзіныя выбары на адзінага кандыдата. Пайшлі гэтыя бюджэтнікі, якія Пашу пачалі тапіць сваімі, зноў фальсіфікацыю ўжо ў радах апазіцыі, разумееце? Я дакладна не ведаю, ці пойдзе Павел Севярынец. Я буду рада яго бачыць, калі ён будзе таксама кандыдатам пратэсту, і ён будзе таксама дапамагаць апазіцыі. Разумееце, нам трэба дабіцца выбараў, каб яны ў нас існаваць пачалі. У Беларусі ж няма нічога. Трэба гэтую пляцоўку выбарчую, канстытуцыйную, зноў будаваць, таму што яе знішчылі, дыскрэдытавалі. З нас, давайте не будем уже такія
сумленнымі з вами. Ну, весь свет з нас смяецца, як праходзяць выбары ў Беларусі. Гэты, прабачце, таўстапопыя цёткі стаяць і робяць выгляд, што яны лічаць гэтыя бюлетэні. Ні халеры яны там не лічаць. Яны пішуць, тым больш, што зараз такая на фоне пандэмія сітуацыя, ён увядзе каранцін, назіральнікаў не будзе. І малюй сабе хоць 110%, ніхто не даведаецца, што насправді адбывалася на гэтых выбарах. Вось і ўсё. Таму Сергей Ціхановскі, хто бы мне што зараз не казаў, я гэта казала, кажу і буду казаць. У нас няма з вами часу, беларусы, выясняць пра маскоўскі ён, пра расійскі. Ён вам паказаў Беларусь, якая яна ёсць. Ён размаўляў з звычайнымі людзьмі, якія пра свае праблемы яму распавядалі. 3 медыка зараз пастраждалі за тое, што давалі Сергею інтэрв'ю. Медыкаў узялі. Але я нашым яшчэ тых, хто абараняе народ, нагадаю, добра учора мне напісалі. Вельмі цудоўна. Гэтыя медыкі ментоў лічыць будуць. Нагадваю. Гэты эфект бумерангу будзе, калі вы хворыя пачнеце да гэтых медыкаў звяртацца, каб яны вас ратавалі. І глядзіце, каб яны не нагадалі, чым для іх это звычайна скончваецца. Калі яны кажуць пра тое, што небяспечная сітуацыя ў краіне. Іх пасадзілі не за тое, што яны размаўлялі з Сергеем. Іх пасадзілі за тое, што яны казалі праўду. Вось і ўсё. У нас зараз Анатолій Іванович за праўду 7 альбо 5 сотняў даюць. Ну вось новая мерка ў нас. І колькасць штрафаў з 30 базавых. Таму прыватна ў мяне да Сергея прэтэнзіяў няма. Я бачу яго працу, я бачу яго меркаванні, ён іх агучвае на сваіх стрымах. Мне здаецца, дакладна ведаю, чаму ён не хоча даваць інтэрв'ю іншым ЗМІ, таму што яны потым скарыстаюцца гэтым не так, як ён хацеў данесці. Гэта будзе яго дыскрэдытаваць. Так, у яго вельмі вялікі зараз рэйтынг. Вельмі вялікі. Запрос на волю, на праўду ў людзей вялікі, таму такі рэйтынг. Запрос велізарны. Абсалютна. Усё гэтым сказана. Я, будучы ў народнай грамадзе, стратэгія больш за 30 кандыдатаў пратэсту, якія будуць балатавацца на прэзідэнта, належыць зараз Мікалаю Статкевічу. Ён адзіны ў той момант, гэта зіма, і я казала пра гэта, і вы мяне таксама крытыкавалі, што вы там зацеялі, што вы там будзеце рабіць. Але гэта зараз адзіная сістэма, якая спрацавала. Далучайцеся, кандыдату пратэсту. Народная грамада забяспечвае ініцыятыўная група, якая ставіць подпіс, каб вас выдвинуць. Нам трэба сабраць 1000, мы вам дадзім 3000. У нас ёсць гэтыя людзі, мы працавалі год. Мы не агучвалі гэта, мы проста працавалі. Увесь гэты год мы працавалі, каб збіраць, вось, калі прыйшоў гэты крытычны момант, каб мы пазванілі людзям, сказалі, што нам трэба подпіс у ініцыятыўнай групе. Вы таксама, Анатолій Іванович, можаце далучыцца да ініцыятыўнай групе, каб пакінуць свой подпіс, і заканадаўства, па шчасцю, нам не кажа, што вы можаце пакінуць подпіс за аднаго кандыдату пратэсту. Не за аднаго кандыдата ў прэзідэнты. Вось прыйдзе да вас 30 кандыдатаў, скажуць, вы гатовы, каб я выдвигаўся ў прэзідэнты? І вы 30 подпісаў ставіце і кажаце, так, я гатовы, ідзіце ў прэзідэнты. Усе 30. Я за вас, гэта не галасаванне. То бок вы сваей подпісой кажаце, я гатоў, каб гэты чалавек балатаваўся ў прэзідэнты. Усё проста, як божий дзень. І калі кандыдаты пратэсту пачнуць праводзіць свае акцыі агітацыі выбарчыя, вось гэта ўжо іншы, гэта наступны крок, які пакуль мы не агучваем, таму што зараз небяспечна нас і так, вы бачыце, як пачалі хапаць, то бок апазіцыя зараз, на мой погляд, у самай складной сітуацыі за астатнія 26 год. Плошчы 20-10 яшчэ трошкі па навіны, будзе. можа, давайте павернемся не зараз пра партыі, то яшчэ Не, я просто будзе, адпавела думаю, пра Сергея вечорачак. Ціхановскага, што з ім зараз адбываецца. Так. Больш за тое, ён скора, у яго закончыцца сотні, ён выйдзе на волю, і ён будзе І будзе прадоўжваць сваю прадоўжыць працу. сваю работу. Так. Ён будзе прадоўжваць Так. сваю работу, будзе рабіць, як бы, я кажу, гэты попыт на волю вялікі. Такога яшчэ не было ні аднаго чалавека, каб набіраў столькі праглядаў у інтэрнэце, каб ім не цікавіліся. Ні аднаго. Таму яго пачалі ведаць па ўсёй Беларусі.
ён скрозь зараз на устах. Ён стаў найбольш папулярным чалавекам. Ніхто з ім па папулярнасці не зроўніцца. І гэта на самай справе адбылося вельмі хутка. За якийсь год, за які срок ён, бачыце, як стаў папулярным. Ну, Анатолий Иванович, Далей, калі що цікаве- сцежыць, прабачце, калі Яшчэ. сцежыць за тымі аналітычнымі данымі, якія мы бачым, у нас зараз ёсць такая, наша тройка лідараў, тому што мы пускаем галасаванне па ўсіх кандыдатах, мы глядзім рэйтынгі, каго людзі бачаць, каго не бачаць. То бок, нам важліва бачыць, хто зараз на віду, хто не на віду. Павел Севярынец, Мікалай Статкевич, Сергей Ціхановскі. Вось тры гэтыя чалавекі, якія зараз я не аб тым. лідары Хелена. думак. Людзі, якія даносяць інфармацыю да людзей. Трошки не аб тым. Я просто пытаўся трошки прасцей падыходзіў да людзей. Вот, напрыклад, каго я ведаюць, я сам апытваў такіх маладзей. Каго я ведаюць такія же попыты? Усе кругом групы парабілі, Ціхановскі, а вы ведаеце Севярынца? Не. А Статкевича? Не чулі навіть. А з Ціхановского так, ён раскидываецца па ўсіх па групах, і ён вялікі. Ну, добра, не за тое будем казаць. Яшчэ такі момант. Сапредседатель, гавары праўду, Андрей Дмитріев сказаў, што будзе балацироваться ў прэзідэнты. Занадта много штосьці уже кандыдатаў збіраецца. Зноў будзе кавардак. А вы бачылі адчыненае пісьмо Румусу? Рассыпанне, ўсё неможліва так. Трэба ж, каб ад апазіцыі быў адзіны кандыдат. Неможліва. Як толькі вы зноў напладзіце 5-10 кандыдатаў, 20, усё, Лукашенко выйграе 100%. Ще цікавий момант, напрыклад. Далей. Наконт таго, што там адбылося на гэтых. 18 паслоў іншых панств было на парадзе. І среди іх КНДР, Таджикистан, Китай і розныя. 18 паслоў, ні аднаго прэзідэнта. Такія цікавыя моманты. Далей, што далей? Хутка потом. Наконт таго вы ведаеце, што ў Беларусі акрэдытацыю обрубали расійскому каналу, першому расійскому каналу, за то, що ён правёў якусь. Што ён там правёў? У Стаўбцах, мабыць, так? Ён паказаў магілы, свежыя магілы закопаных людзей, колькі там загінула. Бачыце, як проста. А каб зрабіў гэта наш беларускі блогер, хутчэй сяго, і ён бы папаў бы за краты. Гэта 100% надавалі бы яму страшных, таму што ўлада баіцца гэтага. Но і ніхто, якраз і ні адзін блогер гэтага не дадумаўся агучваць, таму што ведае, як ён толькі заедзе туды ў Стаўбцы, пакажа гэтыя магілы, напіша, яму сразу можа нават свеціць срок. Таксама, як гэта рабілі ў Хінах, у смысле Хіны, это кітайцы, хінчыцы, у Кітаі яшчэ ў іншых, то есть яны не хочуць, каб гэты сорам выносіўся на сусвет. Таму таксама рабілі ў Кітаі, там вядома, якая ўлада камуністычная, хоць яна і такі з капіталістычным занадта уклонам добіваецца вялікіх поспехаў, таму што прыватнасць адпусцілі, але яна трымае ўсё роўно даволі жорстка ўсіх людзей у гэтых нават гваздзёвых там ежовых рукавіцах. Таму як у Кітаі што-небудзь падобнае зрабілі, там можа нават і расстралялі. А ў Беларусі 100% гэта ўсе добра ведалі, таму гэтую балючую тэму ніхто не падымаў. Мол, гэта прерагатыва беларускай улады. Яна жорстка на гэта адрэагуе і нават не паглядзела на то, што тут суседняя, мол, краіна. Яшчэ момант, я вчора вам казаў, і зараз нагадаю, наконт трыкалора. Давайте. Я быў у шоце. А нас слухаецца хто-небудзь? Колькі людзей пока у нас слухае зараз у прямым глянце? Зараз я пагляджу, Анатолий Иванович, дакладна не скажу, тому што у мяне выключна чат зараз працуе, я бачу сяброў. Ну, пішуць, што трэба аднаго кандыдата не паўторюць нашы памылкі. Ну, сэнс якой з адзінага кандыдата, якой набярэ 0,0%? Скажыце мне. Ну так. Вы не разумееце, для чаго беларусы гэта робяць? Я не пра тое. Колькі зараз гледачоў у нас глядзяць вашай стрім? Колькі гледачоў? Зараз, хвилиночку, Анатолий Иванович. Там видно аж пад низом адразу, колькі гледачоў у вас. Я бачу чат выключна зараз. Хвилинку, я погляжу. Ну, неважліва. Я пакуль вы скажаце, я буду далей адказваць. Ой, ну, зараз... Да мяне? 9 гледачоў мне показывае. Сколькі? 9 гледачоў, усе збеглі. Усе Ну, пашлі глядзець.
Усе пошли глядзець парад беларускі. Ну так, цікавий момент. Їхав і убачив, триколори висять у наших селах. Я просто в шоці був, як так? Російські триколори розвішав. А інцидент був за того, я не застався, звісно. Да навіть усхвалювався. Вчора добре рубанув, аж 42 кілометри. Ну, так було, захотілося, думаю, по лісу, кругом, з такою викладкою. То це для здоров'я. 42 кілометри на ровері, 300 метров, тому що поставив программу, я у меня маршрут писала, все. И ехал уже довольно так недалеко, от 10 километров от дому, еду по селе, там уже асфальтованная дорога, с леса выскочил, триколоры висят, я просто не разумел. Стал 1, 2, 3, 7 столбов по всем селе, там мало людей живет. Триколор, оказывается, туди приехал россиец, купил там дом, якусь там каніферму розвів, розумієте? І який він герой, а може показати, хто ви тут такі холопи білоруські, а я тут цар приїхав, на конниках роз'їжджаю, і порозвішав по стовбах російські триколори, мов, здать знать. Я так узбентежився, я одразу там позвонив, яны ще супрага, що там такого влади, мов. Потім десь там дзвонили по ідеологах, в райсполкоми, туди-сюди, понеслася така спречка. Потім загаду там їхні органи дали, каб гэтыя сцягі знеслі. Тому що я казав, як не здыміце, будете звездой інтернету. Бо наші сетки моментом разнесу по всей Беларуси, что тут робится. Что не висят наши национальные флаги, так. Стяги, а висят триколоры по наших. Все, что это робится на 9 травня. Далей, яшчэ, а каб мы свои БЧБ национальные, которым стагоддзі так. Стяги повешали, что было бы? Набегла бы сюды чартоў усякіх мора. Колькі яны б шукалі, хто гэта зрабіў бы. Нават маглі б там невядома што нарабіць. Змагары, да. Там за якісь пацалункі, за руки пакрашаныя садзяць на 5 гадоў, то што б яны зрабілі, каб мы па сёлах паразвешвалі гэтыя, і яны дазналіся, хто это зрабіў. А триколоры можна вешаць, і нічога вам за гэта не будзе. Таму я так і, але правда, паздымалі гэты триколоры, і все, я заспакоюся. Это говорится о том, бачите, як расейцы адносяцца. Вы кажыце, беларусы, родненькие свои белорусы, где вы хоть раз сами на одним дому у Беларуси повесили свой стяг, там, нехай червона, День воли мы вешаем. Червона-зеленый свой национальный, теперешний, которому уже 100 годов коммунисты колисти повесили, намалевали, вот такие вам белорусский будет. Треть зеленого, тому что треть лесов, и все, так казали нам у школе, а остальное, мол, кривя, это все заплаченное кривьей. Так придумали, нехай, и белорусский орнамент. Нехай, добро, я не, так, вы бачили, как наши белорусы, патріоты, гэтыя ватнікі, я іх не назву ніяк, паразвешвалі гэтыя сцягі на сваіх дамах, як робяць амерыканцы. Глядзіце. У Літву заедьце, паглядзіце, там на кожным... А паглядзіце палякі, заедьце у Польску, таксама вісяць сцягі. Я ехаў па Малапольсцы, тут ехаў па поўдню, і у каждым сяле там, десяткі бывала сцягоў вісіць. Круглы год. У палякаў вісяць іхнія. Бачыце, як яны шануюць і любяць сваю, шануюць і любяць сваю польску. А наши не шануюць. Я не бачыў ніводнага ніколі, ні аднаго сцяга па ўсёй Беларусі, каб хто-небудзь вывесіў каля дома просто на видным месцы. Ні разу. Это о чым гаворыць? Расейцы вывешваюць, не вопрос. Не пытанне, яны вывешваюць там сцягі дзесьці, асабліва як ідзе 9 там траўня, мая, яны на победу вывешваюць флаги. А наши белорусы на 9 мая хто-нибудь вывешваў? Калісьці заставлялі. Так, савецкі флаг трэба было вывесіць, маленькі ім давалі там прычепіць, прыбіць звёздачку, там дзе ветэран жыве, напісаць учаснік Великой Отечественной войны, гэта ўсё было. Это пры савецкіх часах абавязкова там. Потому что нават сходили и не дай бог не вывешить, який-нибудь особливый начальник выгонит с работы. А могут даже посадить, были такие часы. То есть примушали. А зараз все, это относено до своего народа, до нашей краины.
Усё гэтым словом сказано. І яшчэ трошки далей, буквально. Гэта Мезенцаў-то. Мол, Мезенцы ведаеце, хто такі Мезенцаў, а сітуацыя на Першым канале, фармальны повод гэтага акрэдытацыі, рэпартаж са стаўбцоў, я ўжо казаў. Далей, глава МІД Літвы, што ён думае аб БЛС і парадзе каранавіруса ў Беларусі. Вельмі цікавая тэма, што думаюць, напрыклад, нашы суседзі. Влада нашай блізкай, якая нас разумее, Літвы. Так. Трэба абавязкова гэту было тэму таксама падняць і расказаць хоць трошки. Далей, пра донары. Колькі зараз трэба плазмы з антицеламі. І гэта трэба падымаць. Просто не хапае, і ніхто не бяжыць у лікарню, каб здаць, напрыклад, кроў. Для того, потому что в вельмі цяжкім стане. Яшчэ, от на сёння было зарэгістравана 21 101, на вчора, то есть на вчорашні дзень, 21 101 случай коронавируса. Плюс 933 за астатнюю добу. 933. Такими темпами каждый день 1000 человек, только официально, а кольки незаофициально, это все принижено. Вот так относится влада. То есть начихать на это все. Ну, какие там цікавые на репетиции парада у Менске, урачи у защитных костюмах госпитовали много людей. Там есть такая тема тоже цікавая. Яшчэ, это як адносяцца ўлады нават соседняй России. У папы рак і коронавирус, а выехаць за Россией не можа. І родзічы беларуса просяць яму памагчы вярнуцца дадому. Бачыце, як людзі. Яго і балячка страшэнная, і там не пушчаюць. Вот такая адносіны да наших людзей. Таму што як ён, там можа згінуць, няма ні грошай, нічога. Яшчэ цікавая такая момант. Жанчына у Беларусі, рэкардсменка ў свеце. Ніколі не дагадаецеся, у чым была. Ніколі ніхто не... Яка можа быць рэкардсменка першая ў свеце зараз? Чи то можа коронавірус так падзейнічаў? Яна разрадзілася менш чым за 2 хвіліны. Бачыце, які коронавірус гэта зрабіў, чи що? І попала на першае месца, як самае хуткае. Що такое за 2 хвіліны разрадзіцца? То есть яна ходила, і через 2 гадзіны, то есть менш чым 2 хвіліны, раз, і вже разрадзілася. Я такі цікаві моменти. Ведаеце, Анатолій Іванович, я б тут трошки паспрачалася, тому що я ж ведаю, що такое ходзіць і як разражаюцца. Разумееце, там у 2 хвіліны гэта, мы ўсе, напэўна, у 2 хвіліны звычайна ходзім. Так што, тут бы я... Не, яна просто ішла. Ее рэзкая схватка. І через менш чым 2 гадзіны уже маленькі ляжаў там. Не веда, куды ён зваліўся, чи яна сама злапала яго, чи як там адбылося. Таму што калісьці у наших бабулей гэта было норм. Яны на полі працавалі, і здесь там не было нікога, ніякіх павітух, нічога. Яна сама разрадзілася, і колькі такіх жыта жала, напрыклад, і разрадзілася, потым вечарам прынесла маленькага дадому. І нічога страшэннага, і якія дзеткі крэпенькія былі. А зараз разрадзіцца таму вельмі. Зараз гэта дзіва дзіўнае, каб такое што-небудзь адбылося у нашым свеце. Так, что, Анатолий Иванович, мы с вами уже 2,5 гадзіны у эфире. Давайте яке что-нибудь, може, скончым на сёння такія моменты. Так, я просто прапаную, сябры, все одно Путин хуйло, Хутин пуйло, ла-ла-ла-ла-ла-ла, воистину хуйло, ла-ла-ла-ла, аминь. Так, я хотела бы, Анатолий Иванович, давайте трошки поживу чатом, потому что яны там сумуюць без нас з вами. Пишет, что у Польши, у Литве, так само ва Украине сцяги. Так, действительно, я была у гэтых краінах, я бачила своими вачыма. У Литве была здзівована, у іх просто люди і герб, і сцяг, ён просто, паўсюль. Ты ідзеш по Літве, ты ведаеш, у якой ты краіне, тому што ва Украіне мне вельмі падабаюцца ліхтары, у іх нават у метро заходзіш на ліхтарах, вось на гэтыя налепкі, не налепка, а вось аснова, плафон, там трызуб, усё, ты разумееш, што ты ў Украіне, ты ідзеш па пераходу ва Украіне, то бок, там вельмі шмат гэтага всего, плюс сцягі ва Украіне, дзейсна,
там памыліцца, у якой ты краіне знаходзішся, немагчыма. Пишут, что у Тернополя 100% есть. У Тернополя не только блакитно-желтый, там еще черно-червоный, потому что это стяг, под яким ішоў Степан Бандера, тому это такая, так, заходняя частина Украины, нема пытанняў, там вельмі шануюць гэтыя сцягі. Вось, далей, што мы бачым? Ну, мяне зноў такі Анатолий Иванович сварацца на мяне, што я рэкламу раблю Ціхановскаму. Ды не раблю я рэкламу Ціхановскаму. Ціхановскі жыве асобна ад мяне. Я не з'яўляюся прыхільніцай Сергея. Я просто, ну, разумееце, я спрабую дастучацца да вашых галоў. У вас выбараў няма. Ну, няма у вас выбараў. Зрабіце так, каб выбары з'явіліся. Ціхановскі гэта будзе, Статкевіч гэта будзе, Севярынец гэта будзе. Вы усе фаміліі гэтыя ведаеце. Я не раблю никому рекламу, я тут с вами сижу, и мы обговорываем гэтые темы, как бы у вас докладная информация была. Я ведаю, что Сергей зараз так, ён, мабыць, и некая конкуренция Миколаю Статкевичу. Я у команде Статкевича. Мы робим усё для того, каб наш кандидат трапіў на выборы, а не на гэтую фальсификацию. Цирк с конями, это будет 9 жніўня. Мы працавалі год, астанні час, выключна з ініцыятыўнай групай. Дагэтуль праца была, як гэта ўсё сфармаваць, каб праграму стварыць. Вы хоць адзін з вас звяртаўся на сайт Статкевіча, глядзеў, што ён напісаў, каму ён гэта пісаў. Вы ж не знаёмілись нават. І вы пачынаеце агучваць нейкую рэч, я рэкламу не раблю. Мой кандидат, гэта мой кандидат, Миколай Статкевич, я у яго камандзе. Калі вам нешта яшчэ трэба, я у камандзе Статкевича. Калі хаціце мяне бачыць пры ўладзе, умоўна кажучы, галасуйце за тое, каб Статкевича да выбараў дапусцілі. Каб ён кандыдатам пратэсту мог стаць. Яго ж зараз нават не пускаюць у кандыдаты пратэсту. Таму што у яго умоўна гэтая судзімасць ёсць палітычная. Так что вы хотите, якая реклама? Или вы будете далей з адзіным кандидатом, якой прыйдзе на выборы, вы проголосуете за яго, податруцца вашими бюллетенями и скажут не. Сэнс якой? Чуеце мяне, я заўсёды вам гэта распавядаю, калі ласка. Просто, ну, зрабіце нейкія потугі, каб зразумець, навошта зараз выводзіцца ідэя з кандыдатамі пратэсту. Таму што адзіны кандыдат, вы бачылі, што там адбываецца. Калі вы не глядзелі, паглядзіце, як просто потапілі Паўла Севярынца. І, Анатолий Иванович, я вам честно скажу, я рада, што ён выйшаў з гэтага балагану. Бо цирк з канямі быў. Паглядзіце на гэтую мадам, якая, яна прарасейская, яна зараз пашла абараняць расіяцкія каналы. Заўтра ёй тут купюрай памашуць, яна будзе абараняць беларускія каналы. Ну, шлёндра звычайная, канапацкая, я зараз пра яе кажу. Ну так, Паша Севярынец з Канапацкай ішоў бок о бок за адзінага кандыдату. Я рада, што ён выйшаў з гэтага, ну, на мой погляд, пазору. Ну так, згодна. Таму я і кажу, людзі, калі хаціце разбірацца, я разумею, рэйтынгі гэта клёва. Паглядзіце, як ва Ўкраіне на хайпе выехаў Зеленскі. Што зараз Украіна атрымала? Ну, дык трошки, мабыць, вы будете сопоставлять информацию. Гэты на хайпе выехал, ага, гэты на хайпе прэцца. Ну, мы ведаем, што з гэтага адбываецца. Таму я і размаўляю пра гэта. Я б магла сядзець і выключна займацца прапагандай, не прапагандай, прапагандай маёй партыі, народная грамада. Але я пра гэта пастаянна кажу, але ёсць альтэрнатыўныя варыянты. Давайте магчымасць дадзім. А калі не зарэгіструюць Миколая Статкевича, мне што, увогуле замаўчаць, нічога не казаць? Яго не рэгіструюць зараз. Мы б'емся, мы зараз выхадзіць будзем з пратэстамі, каб яго зарэгістравалі. І тады мы ўжо бароцца будзем у іншым сэнсе. Дык мне што зараз, сядзець моўчкі і ўвогуле вам нічога не казаць, таму што яго не рэгіструюць, таму што яму павесілі гэтую судзімасць палітычную. Ён, нагадаю, сядзеў 5 год за нас з вами, за тое, што ён плошчу 2010 зрабіў. Ну дык што, яго не рэгіструюць. Давайте пра Миколая Статкевича ўвогуле тады нічога казаць не будзем. Але ён зараз збірае сістэму, прапанаваў, якая будзе працаваць астаннія вось гэтыя 3 месяцы. І ён дае вам магчымасць выйсці на вуліцу легальна, каб вас не заарыштавалі, ніхто вам не прад'явіў, што вы выйшлі за кандыдату пратэсту падтрымаць яго. Хто прапанаваў ідэю? Мабыць, трошки пачнеце сопоставляць падзеі і думаць. Вось і ўсё.
Не пішыце мне зло, ну можете пісаць, канешне, але я адпавядаю вам як ёсць. Гэта не рэклама, гэта інфармацыю, якую трэба абмяркоўваць між сабой. Мы не можам сядзець, дазволіць сабе сядзець моўчкі. Мы 26 год сядзелі моўчкі. Колькі можна? Вынікаў не бачыце. Сядзіце тагды па кухнях і абмяркоўвайце, які Ціханаўскі дрэнны. А давайце мы падлу зробім, будзем распавядаць, што ён маскавіт. Ды халера на яго хто ён? Беларус, маскавіт. У нас зараз адзіная ідэя, калі ён прытрымваецца дэмакратычных поглядаў. І пра 170 тысяч людзей ён даносіць, Беларусь незалежная краіна, паглядзіце яго стрымы, я разумею. Усіх падгарае, усіх. Мы не дапусцім сюды маскоўскую арду. Але шанец такой, што мы страцім краіну зараз вельмі велічэзны, вы гэта ведаеце без мяне. Прабачце, Анатолій Іванович, такі спіч. Так, не, добра, вельмі добра зараз, мусова тое рабіць, казаць, бо іначай попросту Уже нема сил просто насправді. Нема сил, так. На кону моё жыццё моих дзяцей. Я не хочу сидеть голодной, я вам честно скажу. Потому что я адукацию атрымвала и працавала, нарабатывала все гэта не для того, каб у мяне працы не было. И я ходила с 2 дзецьмі с протянутой рукой. Не тому, что я неразумная, не тому, что я сижу и шамкаю сопли и кажу, ой, так складана мне ў жыцці. Потому что прапановы не будзе. І мы ў гэтым вінаваты, мы з вами ўсе. Нясіце прыватную адпавядальнасць, але рабіце калектыўную працу, каб гэта ўсё змяніць. Добра крытыкаваць, прапануйце альтэрнатыву. Я бачу, багата мне Анатолій Іванович пішуць, вось такі дрэнны, гэты дрэнны. Альтэрнатыву дайце. Чаму я вас не бачу на вуліцы побач са мной? Выходзьце, кажыце мне гэта ў вочы. Ну якія праблемы? Дрэнна? Давайте згуртаваліся, я не крытыкую вас. Я вам прапаную. Чытайце праграмы іншых кандыдатаў. Чытайце праграму, якую прапануе Сергей Ціханаўскі. Рабіце вынікі і падтрымвайце. Просто падтрымвайце. Не сядзіце моўчкі ў кухнях, боячы, што да вас прыйдуць. Да мяне таксама могуць прыйти. І што? Няхай на гэта на іх совесці пакінецца. Все, я все добренько. Так. Все, будем тады эмоції трошки хвилин, мы з вами у ефірі. Супакойваць. Але гарачыя у нас вечоркі все-таки будуць адбывацца. Гэта на сёння такі пробны момант. Першыя нашы вечоркі в абодвух. Я думаю, что гэта будет формат вытрымлівацца. Мы будем двое во двух весці, але будем долучаць людзей. Але толькі не таким чынам, не именно відео контент, а звычайны телефонны, альбо там со скайпа. Мы будем долучаць, бачыць голас, а картинку можна чалавека поставіць, хто ён такі, можа ён не захоча. Так. Будем так рабіць, як на наших пасядзелках, камусь хтосьці нас будзе званіць. Я думаю, что гэты формат, гэта у нас першая наша сустрэча, і гэта добранька. Якія будуць пажаданні зараз? Анатолій Іванович, трымаемся і робім все магчымае ад сябе, каб нашу краіну зрабіць, ну, не просто квятучая, а незалежная насправді, тому што мы гэтага дастойны. У нас шмат людзей засталося ў Беларусі вельмі разумных. Не бойцеся, не сядзіце моўчкі. Галоўнае, паглядзіце, выходзяць актывісты, яны зараз сядзяць на сотнях. Выходзяць звычайныя людзі, тому што нават калі накручана гэтыя 170 тысяч, паглядзіце, колькі людзей зараз выйшла за яго. Ну так. Потому что не яшчэ добранька будем скарочваць, тому что буквально зараз вядзецца у меня запісы, якія наши краябразы, якая прыгожая наша Беларусь, якая зялёная наша краіна, азёры чыстыя зараз у мяне плывуць. Я якраз здымаў усё гэта з квадракоптера свайго. Поўна хто хоча заглядзець, ой, якія чыстыя, прыгожыя наши азёры, маёй, напрыклад, Берасцейшчыны. Гэта моя краіна Беларусь. На гэтых таких краябразах і хочется скончыць якраз вечоркі. Абавязкова загляніце да мне на канал, хто, і паглядзіце, якія пейзажы Анатолій Іванович, дзе у апісанні у мяне канал Анатолія Івановича Сайгон, і яго есть яшчэ Берасцейцы, таксама падпісаны на вас. Так што мяне можете... І будзем падпісвацца. Трэба мусова, таксама падпісвайце, каб Хелен набірала сваіх падпіснікоў. 1000 мне патрэбна, таму што будуць відэа
мабуть, Да. і відеозатримання Хелен Мінської у прямому ефірі. Так, Тому все може бути, все може Абсолютно бути. Ми тут все нічого може не кажемо. Ми не святі які-небудь, Абсолютно. тому що невідомо, як, не дай Бог, дорветься до влади Лукашенка, що може з глузду з'їхати і почне просто репресії робити. І Ён уже будувати гэта робіць. Паўночную Корею. Так. Больше ничего не застанется, потому что дах злетится по полной. Добренько. Будем Дякую. на добрых моментах, на добрых эмоціях скончувати. Я, наприклад, вітаю доброго здоров'я усім, розуму, тримайте усій час голову свіжою, як у вас кепило називали старенькі люди нас кепило, то есть мозги працювали, голова варила, ви могли все це аналізувати, і бачить правду, де зло страшенне, де правда. І так само заглядайте, глядите наші посиденьки, удельничайте активно, звоните нам, зазвоните. Ми будемо всюди раді, як вас усіх тут бачиш на посиденьках. І жадаємо доброго вам моцного здоров'я, довгих годів життя, тому що вам воно спотребиться жити у новій країні, свободній, вольній і демократичній. Усьо. До Дякую зустрічі щиро, Анатолій у Іванович. наступних Живі вечорках, Білорусь. які відбудуться праз тиждень у неділю у 21 годині. І зараз кожен раз, без всяких переривів, ми будемо зустрічатися на Бірачат. Це у нас такий новий невеличкий проєкт, як він є, він застанеться нашим нащадкам. Я думаю, яны обов'язково коли-небудь праз гады нікуди не зникне, яны ўсё разберуцца, за кім была правда, чи за Лукашенкой, чи за такими людьми, як мы, якіх падтрымліваюць. Так само вялікая колькасць людзей і гледачоў. Добрага здоров'ячка яшчэ раз. Щиро дякую, сябры, што былі з намі. Я вас бачу, Устін. Вітаю, ми вже закінчуємо. Я, як заўсёды, адпавядаю вам величезным пацалункам, абдымахамі. Я вас вельмі люблю. Дзякую, што вы нас падтрымваеце. І жыве Беларусь! Слава Украине! И слава, Живе вечно! Слава, Героям сёння ў слава! мяне новы сцяжок я павесіла, я яго прывезла з Літвы, з Вільнюса, ён адтуль трапіў да мяне, таму зараз яны будуць побач са мной, таму што гэта вельмі патрэбная нам падтрымка. Я вас люблю. Анатолій Іванович, шчыра вам дзякуй. Трымаемся, і ўсё у нас будзе добра. Дзякуй. Узаемна. До сустрэчы. Да пабачэння. До сустрэчы.